Частка другая. Раздел 1. Устаў рана. Цвёрдая сялянская канапа не давала залежвацца. Ды і пачуў, што мястэчка абудзілася, трэба было пачынаць дзень. Ад таго, што спаў мала, ў галаве нядобра звінела, ва ўсім целе была млявасць, але ён намацаў шапку, што была за падушку, сцягнуў на сябе паліто. Хістаючыся, нецвёрдай хадою выйшаў на ганак. Ранішні сіняваты прыцемак сустрэў добрым, вострым халадком. Важка рыпаючы ботамі па снезе, Башлыкоў выйшаў з двара, пакрочыў па вуліцы, хаты ўжо часта жаўцелі вокнамі, у іх на дварах усюды віднеліся постаці. Насустрач выткнуліся, праехалі сані з 2 седакамі. Рух гэты, клопат навокал, настройвалі яго на дзейны лад. З турботнасцю жывой рэальнасці прыходзіла звыклае адчуванне нязменнага абавязку дзейнічаць. Цішэла санлівасць, дужэў. Пачынаўся дзень, важны, нелёгкі дзень. Башлыкоў харчаваўся ў сталоўцы, якую называлі райвыканкамаўскай. Сталоўка гэтая служыла ўсім дзяржаўным работнікам раённага цэнтра, розным камандзіровачным, удзельнікам пленумаў і нарад. Непрыкметная з выгляду, стараватая драўляная хата гэта, комін якой дыміў зранку да вечара, была паважнай неабходнай установай, значэнне якой асабліва вырастала, калі ў цэнтры збіраліся дэлегаты ці удзельнікі. Гаспадыня, дзе Башлыкоў кватараваў, бралася гатаваць яму дома. Клапатліва ўгаворвала нават, што так, як яна, там не згатуюць. Але ён ветліва, цвёрда адмовіўся. Акрамя таго, што ён у душы лічыў клопат пра тое, дзе паесці смачней, нечым не вартым дзелавога чалавека, ды яшчэ партыйца кіраўніка, было тут і іншае меркаванне. Што там не кажы, харчаванне ў гаспадыні у нейкай ступені мяшчанства, уступка старому быту. Сталоўка ж гэта разам. І асаблівая грамадская установа і новы быт, які трэба падтрымліваць і увагай да якога належыць паказваць прыклад іншым работнікам. У сталоўцы снедала некалькі чалавек, сярод якіх Башлыкову кінуўся ў вочы Зубрыч, што ён ужо разлічваўся з афіцыанткай, строгі, заклапочаны. Башлыкоў з тым уздымам, які звычайна ўзнікаў у ім на людзях, бадзёра паздароваўся, распрануўся каля вешалкі, па-дамашняму нахіліўся каля ўмывальніка, вада была халодная, відаць, нядаўна з двара, і ён за салодай чуў яе сцюдзёную свежасць. Весела пакіраваў у сціплы куток, дзе меў звычай абедаць. Афіцыянтка, паўнацелая, крамяная полька Ліза з местачковых, чакала ўжо, калі ён сядзе, адразу падышла, ведала, сакратар райкома чалавек вельмі заняты, сядзець попусту, чакаць яму няма калі. Перакусіць чаго-небудзь, Ліза. Сягоння рагу і чай. Давай рагу і чай. Яна адразу павярнулася да кухні, кемлівая полька. Яму заўсёды прыемна было бачыць яе, але цяпер, зірнуўшы ўслед, ён раптам адчуў штосьці прыкрае. Не адразу зразумеў. Прыкрасць была з імем яе, Ліза. У пісьме была таксама Ліза. Ён адагнаў успамін. Сапраўднае імя гэтай не Ліза, а Алаіза. Алаіза Янкоўская.
Алаіза Янкоўская не дала доўга чакаць, быццам убачыла, што ён звычайна спакойны да яды, сёння галодны, як звер. За тыя 2-3 хвіліны, што яе не было, ён раптам адчуў, як страшэнна хоча есці. Нецярпліва чакаючы, ён згадаў, што не вячэраў учора. Выпадак не быў выключны. Раней такое здаралася не раз, і ён гатоў быў папракнуць сябе за нецярплівасць, невытрыманасць. Але голад не слухаўся. Шчыруючы на дарагу, ён успомніў, як яго запрашалі павячэраць учора ноччу. За гэтым нібы праз туман, але з дзіўнай прывабнасцю згадаў абед у школе. Нібы нанава ўбачыў, як побач стаіць, лье з карца на яго рукі, адчуў цвёрдую далонь, калі памагаў вылезці са склепа, і пачуў голас, што прасіў застацца павячэраць. Дзіўны голас, і дзіўная рука, і ўся дзіўная. Хто яна? Але адразу ж з гэтым усярэдзіне ажыло глухое нядобрае. Сход, злыя позіркі, крык і ганебнае адчуванне бездапаможнасці. Ён сціснуў зубы, стрымаў сябе. Хутка даеў рагу, не чуючы смаку, выпіў шклянку фруктовага чаю, забыўшы разлічыцца, рашуча апрануўся, выйшаў на двор. Трэба было пераадзецца з дарогі. Ён не быў франтам, у адзенні імкнуўся да сціпласці, якую таксама лічыў абавязковай партыйнай сакратарскай адзнакай. У яго было 2 не новыя, дзе-нідзе ўжо акуратна падлапленыя касцюмы, якія ён насіў з той беражлівасцю, што засталася ў спадчыну ад матчыных павучэнняў і беднасці, зазнанай у залінейным бараку. З той жа прычыны, а можа ад звычкі, якая прыжылася потым, у Башлыкова было разам проста хваравітае правіла адзявацца заўсёды ў чыстае. Ён зусім не выносіў бруднасці. Чыстымі павінны былі быць не толькі бялізна, але і гімнасцёрка і штаны, якія ён нярэдка пад аханне і дакоры гаспадыні мыў і прасаваў сам. Гаспадыня Цыля Савулаўна, або, як яе найбольш звалі, Савельеўна, убачыла яго праз шыбу яшчэ калі ён узыходзіў на ганак, але калі ён паявіўся ў пакоі, не прызналася, нібы непрыстойна было паказаць, што бачыла раней. Уразілася так, быццам заявіўся сын з Ленінграда, матчыны скруха і гонар. «Ох, хто прыйшоў? Тато, Лёва!» пазвала гаспадыня парадавацца. Сын Лёва, што тут жа за сталом снедаў, мабыць, збіраючыся ў школу, хутчэй дажаваў нешта, праглынуў, устаў і пачырванелы, задаволена прывітаўся. Тады ж з прыадчыненых дзвярэй, прыгорблены, у нязменнай чорнай камізэльцы, выпацканай крэйдай, высунуўся стары Савул. Уткнуўшы вострую бародку ў грудзі, паглядзеў на Башлыкова з-над акуляраў, моўчкі кіўнуў, быццам падумаў нешта, але не сказаў, моўчкі павярнуўся назад. Спакоем сваім паказаў гэтай мітуслівай ненармальнай жанчыне, што не абавязкова падымаць крык на ўсё мястэчка ад таго, што вярнуўся чалавек. Радасць жанчыны, як заўсёды, адразу змянілася цвярозай дапытлівасцю. «Зноў на сходзе начавалі?» «На сходзе», пацвердзіў Башлыкоў. «І вячэралі на сходзе?» «Пасля, а можа, і не вячэралі?» «Вячэраў, нават паснедаў ужо». Башлыкоў заўважыў, як чырванеў за матчыну недалікатнасць, але стрымліваўся Лёва, што звешваў галаву над талеркай. Цыля ж не зважала на яго, прыгледзелася, зусім як стары Савул, трохі скасабочыўшы галаву, і раптам заявіла:
у вас нешта здарылася непрыемнае. Як не ведаў яе, Башлыкоў крыху збянтэжыўся. От жа зіркаста. Не, нічога асаблівага. Падаўся нарэшце ў свой пакой. Пакой быў невялічкі, вузкі, але Башлыкоў быў давольны ім. Нашто яму, адзінокаму партыйцу, да таго ж вельмі занятаму харомы. Ды які ён прыклад паказвае ўсім. Сакратар райкома партыі, калі паддаўся харомным прынадам мяшчанскай раскошы, якія толькі адрывалі пад справы, зацягвалі ў балота. Всё тут у пакоі ёсць і больш не трэба. Акенца на вуліцу з форткай для чыстага паветра, жалезны ложак, стол пры сцяне з кніжкамі, з 2 гнутымі крэсламі, чысты, адпрасаваны касцюм на плечыках на сцяне, прыкрыты прасцінаю. Пад ложкам плецяная карзіна з бялізнаю, з рознымі патрэбнымі дробязямі, падлога памытая, чысціня ўсюды. Што яшчэ трэба дзелавому чалавеку? Пераадзяваючыся, Башлыкоў чуў праз дзверы, як Цыля разважала. Непрыемнасць зноў. Адны непрыемнасць. Якая радасць так жыць, днём сход, вечарам сход, паесці няма калі. Мама, ты нічога не разумееш, перабіў яе Лёва. Ён так гаварыў, што адчувалася яму вельмі няёмка за яе перад сакратаром райкома партыі, які ўсё чуе. Лёва камсамолец, член бюро камсамольскай ячэйкі школы. Ты разумееш. Ой, ты рана стаў разумны, Лёва. Такі разумны, што ўжо матку вучыш. Цыля не так абураецца, як высмейвае сына. Разважліва наступае. Чалавек павінен спаць, павінен есці. Няхай ён і бальшавік. Бальшавікі павінны есці ці не? Мама, што мама? Я ўжо скора 17 гадоў табе, мама. Я не разумею. Вы чулі, тато? Я ўжо не разумею нічога. Яна, вядома, не чакае адказу, ведае, што стары Савул прамаўчыць. Пытанне проста так, як звычка. Яна зноў надае гаворцы практычны кірунак. Ты таксама. Калі матка не напомніць, дак не паясі, і спаць не ляжаш у час. Да раніцы будзеш сохнуць над кнігай. Я ўжо не кажу пра твае бясконцыя сходы. Мама! Голас у Лёвы ўжо рашучы, пагрозны. Ну, добра, не буду чапаць сходы. Вы жыць без іх не можаце, як без хлеба. Ну, добра, не буду. Хадзі на сходы, калі ўжо так трэба. Будь актывістам. Яна змоўкла, але толькі на момант. Потым зноў павяла для Лёвы і Башлыкова. Калі вы не будзеце спаць і есці, вас хопіць ненадоўга. У чалавека галоўнае што? Здароўе. Што навука і пасада добрая, калі няма здароўя? 0. Тут Башлыкоў ужо адзеты, зашпілены, выйшаў з баковачкі, яна павярнулася да яго. Можа б, чаю выпілі? Башлыкоў не прыпыніў хады. Няма калі. Праз некалькі хвілін ён быў каля райкома. Дзелавітым цвёрдым крокам прайшоў па калідоры, адзначыў: у пакоях яшчэ амаль ціха. Ранішняя млявасць. Быццам знарок, пярэчачы яму, застукала пішучая машынка. Бася пачала працу. Сакратарка была на месцы, штосьці хапатліва хавала ў стале. Люстэрка не інакш. Ён прывітаўся, загадаў паклікаць памочніка, але клікаць не прыйшлося, не быў бы то Міша. Гатовы ўжо стаяў побач з заўсёднай папкай у руцэ, следам за Башлыковым увайшоў кабінет. Кашчавы у франтаватым фрэнчы галіфе з крагамі па-вайсковаму выцягнуўся, уручыў папку. Пісьмо, тэлефанаграму. Паведаміў, што павінны званіць за кружкома таварыш Галубовіч. Башлыкоў прачытаў пісьмо, тэлефанаграму
Нічога асаблівага, узняў галаву. Больш нічога новага. У хітрых, зладзейкаватых мішавых вачах успыхнулі гарэзныя агеньчыкі. Яшчэ Абрам з Хаімам пабіліся. Хаім сказаў, што Абрам Непман, спекулянт. Ён адразу ж асекся. Па адным мімавольным руху броў Башлыкова перахапіў. Сакратару райкома сёння не да жартаў. Адразу нагнаў сур'ёзнасць і паважнасць на твар, ціхай з годнасцю пакіраваў да дзвярэй. Башлыкоў пасядзеў хвіліну нерухома, прыгорблены, стомлены, заклапочаны з выгляду і бяздумны. Быццам адпачываў, набіраўся сілы перад дарогай, што павінна была пачацца. Пачуў зноў звон у вушах, трываў цягучую знямогу ў спіне, у плячах. Не выспаўся, стаміўся, трэба было прылегчы на які дзесятак хвілін. На дзесятак хвілін і ўсё пройдзе, але ён з намаганнем адужаў сябе, няма чаго кволіцца, песціць сябе. Рашуча зварухнуўся, працягнуў руку да газет, пакладзеных на стол. Выбраў «Праўду» і «Мінскі рабочий». Даведацца пра агульныя рэспубліканскія навіны. Газеты былі ўжо нязменнай неабходнасцю. Чытаць іх было таксама неабходна, як глядзець, каб бачыць. Радкі за радкамі ўцягвалі яго ў неспакойны неабсяжны свет, адгукаліся рознымі пачуццямі, радасцю, гневам, нецярплівасцю. Ён уважліва ўчытваўся ў тое, чым жыве свет, лавіў зацікаўлена навіны з Гомеля, весткі пра акругу, з хваляваннем сцярог, ці няма чаго пра раён, мімаволі нядобра чакаў, можа быць, крытыка. Ні хвалы, ні крытыкі не было. Раён не згадвалі, але гэта не супакоіла. За ўсім, што ён чытаў пра другія раёны, ён чуў свой раён. Усё, што там блізка і далёка адбывалася, адгукалася ў ім так, быццам датычыла яго асабіста. Кожны раз, калі чытаў газеты, Башлыкоў асабліва моцна адчуваў еднасць усяго, што робіцца ў вёсках і раёнах краіны. Уся краіна бачылася ім як адно неабсяжнае вялікае поле, дзе ідзе цяжкае калектыўнае наступленне, дзе па ўсім полі кулацкія звярыныя стрэлы, падпалы, смерць актывістаў і пажары, дзе ідзе лютая крывавая класавая барацьба. Ён адчуваў, што наступленне цяпер можа быць у самым вялікім напружанні, што именно цяпер трэба напяць усе сілы, каб зламаць праціўніка, рушыць далей. Кожны крок цяпер бярэцца боем, але яго трэба браць. Кожны раён бярэ, і ён павінен узяць. Сярод усіх гэтых думак адна мела для Башлыкова асаблівую важнасць. Ён заўсёды помніў, што наступленне гэтае, якое яно не цяжкае, павінна ісці самымі вялікімі тэмпамі. Тэмпы — гэта мэта, да якой трэба імкнуцца ўсімі сіламі, якой неабходна аддаць усё. Тэмпы — гэта не проста поспех, гэта жыццё. Ён бачыў, што поле наступлення ўсё ў няроўным руху. Адны вырываюцца ўперад, другія адстаюць, тым, хто ўперадзе гонар і слава, тых, хто ззаду, б'юць і справядліва. Сёння ў адстаючых будзе плесціся ён, яго раён. Башлыкоў неспакойна згарнуў газету, адлажыў, сціснуў ручку тэлефона, загадаў звязаць запейкам. Пагаварыць трэба. Зайдзі.
Пачаў мераць неспакойнымі крокамі кабінет з кутка ў куток у новым яшчэ будынку старога мястэчка, што выцягнулася ў сцяж нізіны паўз Прыпяць, мераў і мераў пакой чарнявы чалавек у сіняй гімнасцёрцы. Адметны як асоба, ён разам з тым клопатам настроем быў падобны на многіх іншых, што ў мястэчках, гарадах, у палях хадзілі, вялі нарады, спяшаліся цераз заснежаныя прасторы. Тысячы людзей, большасць якіх асабіста не ведалі адзін аднаго, не думаючы адзін аб адным, былі аб'яднаны аднолькавымі турботамі і імкненнямі. Пры ўсім тым, гэта былі вельмі розныя людзі, і розныя акалічнасці былі, у якіх пачыналі яны гэты дзень. Башлыкоў пачынаў яго ў звыклай абстаноўцы. Вакол яго былі няхітрыя артельнай юравіцкай красы: стол, канапа, шафа, звыклыя сцены, бляклыя з цьмяным срэбрам шпалеры, што спадалі з-пад столі няроўнымі хвалямі. Шпалеры былі наклеены проста на бярвенне. Будынак не тынкавалі. Ад таго, што тынку не было. Унізе там-сям пацёртыя спінамі шпалеры былі прарваны, на сценах ярчэлі ўвесь у чырвані у магутных літарах і заводскіх трубах плакат «Пяцігодку ў 4 гады» і 2 карты Савецкага Саюза і паўшар'яў. На самым пачэсным месцы над сталом узвышаліся 2 партрэты: чорна-белы Леніна і каляровы Сталіна. Ленін стаяў рост, рука ў кішэні, глядзеў кудысьці лагодным засяроджаным позіркам. Сталін стаяў за сталом у жаўтаватым вайсковага крою фрэнчы, костачкамі сагнутых пальцаў лёгка дакранаўся да стала. Башлыкова хвалявала нязменнаю пашанаю тая сціпласць, якая адчувалася і ў простым фрэнчы, і ў самой паставе, і ў складцы рота пад коратка пастрыжанымі вусамі. Пашана гэта была асабліва трывалаю, бо за сціпласцю Сталіна помнілася такое незвычайнае вялікае жыццё. Ссылкі, уцёкі, рэвалюцыя, грамадзянская вайна. Больш за ўсё хваляваў Башлыкова позірк арэхавага колеру вачэй з-пад смаляной без адзінай сівінкі шорсткай чупрыны. Уважлівы позірк гэты, здавалася Башлыкову, заўсёды глядзеў проста ў яго. Здавалася, пытаўся: «Як ты тут?» Калі справы ладзіліся і быў добры настрой, позірк гэты не толькі не турбаваў, а радаваў, быццам было каму паказаць сваю працу, далажыць, што не падвёў. Сёння Башлыкоў, не заўважаючы таго мімаволі, не ўздымаў вачэй. Трывожыўся сустрэцца позіркам. Як толькі ўвайшоў апейка, Башлыкоў спыніў меранне, паціснуў руку і адразу з заклапочаным выглядам пакіраваў за стол. Не трэба марнаваць часу. Ён сеў і толькі намерыўся пачаць гаворку, калі рэзка патрабавальна зазвінеў тэлефон. Башлыкоў мімаволі павярнуўся, але не ўзяў трубкі. Момант марудзіў, насцярожаны, нацяты, не таіў трывогі, потым адолеў сябе. Башлыкоў слухае. З імя, якое ён назваў, адказваючы на прывітанне, апейка даведаўся: на другім канцы трубку трымае сакратар акружкома Галубовіч. Апейка стаў зацікаўлена ўслухоўвацца. Башлыкоў гаварыў: быў у ад'ездзе, сход праводзіў. Няма чым хваліцца. Не магу пахваліцца.
37 гаспадарак, так, за тыдзень, так, менш за процент, так, топчамся. Башлыкоў не пярэчыў, самакрытычна судзіў сябе. Ён згаджаўся, трываў тыя жорсткія словы, якія чуў, заўважыў Апейка з нязвычнай вытрымкай, нават спакоем. Відаць, ад таго, што Апейка добра ведаў тое, што пакуль паведаміў Башлыкоў не самае горшае, ён зразумеў прычыну стрыманасці, якую выказваў сакратар райкома. Чаго тут бедаваць, калі ёсць горшае? Ад таго, што гэтае горшае яшчэ было наперадзе, Апейка чакаў далейшае неспакойна. Скажа ці не скажа, цяпер ці на іншы раз адкладзе. Башлыкоў, відаць, вагаўся. Апейка зразумеў гэта па тым неспакоі, нават адчаі, што з'явіўся ў вачах Башлыкова. Позірк Башлыкова прабег па пакоі, спыніўся на момант на Апейку, але не ўбачыў яго. Быў невідушчы, сабраны ў сабе. Раптам у твары Башлыкова з'явілася рашучасць. А што будзе, тое будзе. Дмітрий Андреевич, я павінен далажыць вам, у нас прарыў. Распаўся калгас, рассвет. Я якраз там і быў. Разабраўся ў прычынах, правёў сход, спадзяваўся выправіць становішча, але не змог. Нейкі час Башлыкоў маўчаў, чакаў, што там скажуць, але там таксама маўчалі. Потым запыталіся, ён адказаў: 29 гаспадарак. З гэтай хвіліны Башлыкоў панура цярпліва слухаў, што казаў Галубовіч. Сказаўшы самае цяжкае, ён спачатку прымаў тое, што чуў з нязвычным спакоем, адчуваў, было відаць, нават быццам палёгку, зрабіў сваё. Амаль абыякава, як асуджаны, гатовы да ўсяго, адказаў: сячыце. Згадзіўшыся яшчэ раней з тым, што вінаваты, нават не паспрабаваў апраўдвацца, як бы ажыў, загарэўся толькі тады, калі абяцаў: зробім сёння ж, Дмітрий Андреевич. Паклаўшы трубку, пакруціў галавою, шумліва выдыхнуў: фу. Хвіліну сядзеў моўчкі, быццам не мог апамятацца. Потым глянуў на Апейку, паведаміў аптымістычна: сказаў, головы здымуць. Апейка згадзіўся: так, прыйдзецца пакласці іх. Пакласці не страшна, прамовіў Башлыкоў, калі б было за што. Апейка сказаў раздумліва: баюся, трэба чакаць горшага. Башлыкоў кінуў на яго хуткі неспакойны позірк: дачакаемся, калі будзем сядзець, як башкі, склаўшы рукі. Ён не вытрымаў, рэзка ўзняўся, нервова захадзіў, штосьці таіў сабе непрыемнае, потым падышоў да Апейкі, стаў насупраць, упяў вузкія вострыя зрэнкі: мне не спадабаліся твае паводзіны на сходзе. Тваё выступленне, тваё і гаіліся. Чаму? Чаму? Таму, што не так робяць у такі момант. Апейка няцямна павёў вачыма: ясней кажы. Ясней? Апейка ў спакой разлаваў Башлыкова: спасавалі ў рашучы момант. Замест таго, каб наперад туліцца да зямлі столі, лавіраваць, падладжвацца. Апейка абурыўся: хто падладжваўся? Хто лавіраваў? Ты ведаеш, што гаворыш? Шчокі Башлыкова пакрывіла на міг ухмылка: байку развёў. Байка, прыказка, намёк. Апейка стрымаўся, схаваў хваляванне за насмешкай.
ты мяне ставіш у цяжкае становішча. Каб апраўдвацца перад табой, я павінен хваліць сябе. А я не люблю гэтага. Апраўдвацца няма чаго. Улічыць трэба. Башлыкоў прапусціў міма ўвагі нязгоду, нават іронію, якія былі на апейкавым твары. Павінен наогул, як таварыш, зазначыць табе, каб ты сур'ёзна ўлічыў. Ты не першы раз абыходзіш даваць палітычныя ацэнкі. Быццам пазбягаеш іх. Это няпраўда. Ты ўлічы гэта. Параіў Башлыкоў. Ты не адзін раз ужо. Замест чоткай палітычнай ацэнкі даеш перавагу старасвецкім мудрасцям, сялянскай філасофіі. Я разумею, кожнаму хочацца падабацца, але гэта, глядзі, можа далёка завесці. Апейка стрымаў сябе. Дзякую за папярэджанне, толькі думаю, яно мне не спатрэбіцца. Глядзі. Всякае забыццё палітыкі небяспечная штука, і не заўважу. Перабіў яго апейка. Тым больш ніякага забыцця палітыкі ніколі ў мяне не было. Проста палітыка такая штука, што трэба яшчэ варыць і сваёй галавой. А мы варым, кожны па-свойму. Але яму не хацелася ў гэты момант весці агульную, наўрад ці карысную спрэчку. Карцела іншае, жывое. А ты ведаеш, сказаў ён, ваяўніча падаючыся тварам да Башлыкова, я таксама не ў захапленні ад тваёй прамовы. Башлыкоў зірнуў недаверліва. Чым жа яна была дрэнная? Яна была проста выдатная, але ў яе быў адзін недахоп. Гэта быў пусты стрэл у неба, абы куды. Башлыкоў не разумеў. По-мойму, калі я што-небудзь кемлю, кожнае слово мае значэнне толькі тады, калі яно, як бы сказаць, адказвае людзям, памагае ім разабрацца ў тым, што іх непакоіць, і даходзіць да іх душы. Тваё не адказала ім і не дайшло. Башлыкоў момант думаў, хацеў было падобна спрачацца спачатку, але стрымаў сябе. Трэба людзей падымаць, а не плесціся ў хвасце. Ён пайшоў за стол і, заклапочана засяроджаны, паказваючы, што дыскусію кончыў, загаварыў пра тое, для чаго запрасіў. Абмеркаваць трэба, што рабіць. Давай падумаем. Апейка моўчкі кіўнуў, трэба абмеркаваць, ён гатовы. Мы ў прарыве. Трэба зараз жа зрабіць сур'ёзныя вывады і прыняць неадкладныя захады. Перш за ўсё, вывады пра сябе, пра нашу дзейнасць. Трэба адкрыта паглядзець, назваць рэчы сваімі імёнамі. Мы гулялі ў лібералізм, міндальнічалі. У абстаноўцы, дзе трэба было дзейнічаць рашуча, праявілі недаравальнае галавацяпства. Башлыкоў, відаць, адчуў, што апейка гэта можа зразумець, як папрок яму, дадаў строга. У гэтым у першую чаргу вінаваты я, як сакратар райкома. Ён сказаў, бачыў, апейка, не для прыліку. Ды апейку гэта і не здзівіла. Башлыкоў заўсёды быў строгі да сябе.
Але Башлыкоў не быў настроены доўга крытыкавацца. Трэба было дзейнічаць рэзка, рашуча стаў весці далей. Вынікі нашага галавацяпства на кожным кроку. Самы галоўны — актывізацыя кулацкіх элементаў. Карыстаючыся нашай паблажлівасцю, кулачоў зняло галаву, ідзе адкрыта вайною. Сход учарашні паказаў гэта вачавіткі. Ён стрымаў прыкрасць ад успаміну, стройны ў абцягненай пад поясам гімнасцёрцы, важка апусціў руку на стол. Першая задача — ударыць па кулачу. Апейка кіўнуў галавою. Згодны. Я думаю, зараз жа выклікаць Харчева і даць указання. Выехаць у рассвет, расследаваць прычыны. Прыняць неадкладна строгія захады, найбольш злосных прыцягнуць да судовай адказнасці. Я лічу, што акрамя кулача трэба ўдарыць і па іх саюзніках усіх масцей. Па ўсіх, хто самкнуўся з імі, дзейнічае як іх паасобнік. Па ўсіх падгалосках, незалежна ад сацкатэгорый. Харчаў чалавек гарачы, перапыніў яго апейка. Памеркаваў голас. Трэба, каб разабраўся цвяроза, каб пад гарачую руку не перахапіў. Спіскі, меры трэба перагледзець разам. Абавязкова. Башлыкову не спадабалася ні тое, што апейка перабіў яго, ні тое, што ён казаў. Неахвотна згадзіўся. Прагледзім. Сур'ёзныя партыйныя вывады. Трэба зрабіць адносна дзейнасці алешніцкай ячэйкі. Я лічу, што дзейнасць Гайліса, Чарнаштана трэба абмеркаваць на бюро і даць ім належную ацэнку. І даць па заслугах. Рашэнне бюро шырока абмеркаваць у іншых ячэйках раёна. Яму надакучыла стаяць, ён неспакойна варухнуўся, ступіў за сталом крок другі, туды, назад. Па тым, якія напружанасць і імкненне адчуваліся ў прамой зграбнай постаці, было відаць, што будзе яшчэ гаварыць, і вельмі важнае. Я наогул лічу, тое, што адкрылася ў глінішчах, служыць нам сігналам, што трэба зрабіць сур'ёзныя вывады ў цэлым па раёну. Мы павінны прыняць неадкладныя меры в адносінах да кулача па ўсяму раёну. Все найбольш злосныя элементы трэба ізаліраваць, прыняць меры в адносінах розных іх паасобнікаў, падбухторшчыкаў, яўных і тайных кулацкіх агітатараў. Адным словам, прыняць рашучыя меры па ўсяму раёну. Раздзел 2. Скончыўшы, Башлыков адчуваў сябе ўзрушана і дужа. Рашучасць, з якой гаварыў, нібы падняла самога, надала сілы, ён гатоў быў дзейнічаць. Башлыков помніў, што яны з апейкам на многае глядзяць па-рознаму, і што апейка чалавек упарты. Але цяпер тое, што выказаў, Башлыков лічыў настолькі правільным, неабходным, што ўсё ж чакаў, павінен згадзіцца. Калі ж апейка пачне зноў гнуць сваё, Башлыков гатоў быў і да гэтага, гатоў быў даць бой сур'ёзны і прынцыповы, папярэдзіць як належыць. Ён хацеў толькі аднаго, каб спрэчка не была доўгай, нельга было траціць час попусту. Засунуўшы рукі ў кішэні штаноў, ён пранікліва глядзеў на апейку.
Я згодны, сказаў Апейка, трэба дзейнічаць, і дзейнічаць зараз жа, і згодны, што трэба вывады па ўсяму раёну. Ты праўду кажаш, тое, што здарылася ў рассвеце, сігнал небяспечны, а от вывады, якія ты зрабіў, я лічу аднабаковымі. Якія ж твае вывады? Вывады мае такія. Ва ўсім вінаваты, перш за ўсё, мы самі. Давай глядзець праўдзе ў вочы. І не ківаць на кагосьці, калі ўжо сказаў, што вінаваты. Папрок Апейкі, нібы ён башлыкоў не глядзець праўдзе ў вочы і ўзяў віну на сябе толькі для прыліку, Башлыкову не спадабаўся. Адчуваючы сябе несправядліва пакрыўджаным, ён усё ж больш заўважыў дзіўнае. Не ківаць на кагосьці. Як гэта разумець? Не ківаць на кагосьці. Так і разумець? Апейка глянуў прама рашуча. Узяць віну найперш на сябе. Не шукаць чарцей там, дзе іх няма, а сур'ёзна разабрацца ў сапраўдных прычынах. Разумееш, што твой намёк дрэнна пахне. Я разумею, сказаў Апейка, што ніякага міндальнічання ў нас не было, наогул, тым больш да кулацкіх элементаў. А от ты разумець не хочаш, што сілаю не ўсяго можна дабіцца. Ліберальнічанне ў такі момант, як цяпер, наогул ліберальнічанне. Зноў перабіў Апейка. Якое ліберальнічанне? Тыя людзі, якіх мы ўчора ўгаворвалі, прыйшлі самі ў калгас, сярод першых. Значыць, яны не горшыя. Не праціўнікі нашы ва ўсякім разе. Ну, не праціўнікі. Апейка ўзняў вочы на Башлыкова, позіркі іх сустрэліся. Башлыкоў заўважыў позірк. Апейкі быў настойлівы, патрабавальны. А от пабылі, паспрабавалі абяцанага і ледзь не ў адзін голас не хочам. І ўгавораў новых не паслухаліся, і ўгавораў, і пагроз. От што зрабілася, от што павінна трывожыць. Людзі паверылі нам, пайшлі, куды мы звалі, пабылі і расчараваліся і ў арцелі, і разам у нас. А цяпер мы рашылі правильный вывод, принять меры, попомстить им. За что? За тое, што яны поверылі нам, за тое, у чым мы самі вінаваты. Башлыкоў чым далей, тым больш слухаў яго нецярпліва. Не толькі таму, што гаворка была не ў час і блытала думкі, а і таму, што чуў у апейкавых словах непатрэбную, проста шкодную цяпер жаласлівасць. Жаласць да ўсяго і фальшывую. Тое, што Апейка так чулліва маляваў, ён, Башлыкоў, сам бачыў, выглядала крыху інакш. Ён хацеў спыніць Апейку, але той апярэдзіў: пачакай. Каб было ўсё ясна, слухай, яшчэ раз скажу. Кулацкія элементы розных крыкуноў і злосных трэба прыціснуць. Але ж зразумей, там былі не адны кулацкія элементы. Што там былі не адны кулацкія элементы, я сам добра ведаю, загаварыў Башлыкоў. А вось ты гаворыш так, быццам іх не было, быццам мы выдумалі чарцей, як ты выказаўся.
Ты ну что это? Фактычна змазвае, што ідзе жорсткая класавая барацьба. Нічога я не змазваю. Я толькі лічу, што даволі нам ківаць на гэту барацьбу адну. Што трэба пачаць нарэшце сур'ёзна працаваць з людзьмі, прыслухоўвацца да іх, старацца зразумець і памагаць ім, што пара нарэшце нам узяцца за калгасы, як гаспадары, добрыя гаспадары, разабрацца ва ўсім, навесці парадак. Я гэта ўжо учора чуў. Я скажу гэта і сёння, і дадаць магу. От мы заварушыліся, бяда ў расцвеце, а пра бяду гэту папярэджваў Чарнаштан 2 ці яшчэ 3 месяцы. У гэтым самым кабінеце цябе самога і мяне. Таму што я быў таксама тут. Казаў, недовольны людзі. Хто работае, хто не работае, кожнаму палачка. За тое, што адбыў дзень, што ты, што я. Ну што зрабілі на гэта, а? А такія гаворкі, настроі такія не толькі ў расвеце. Ты зноў пра гэта. Башлыкоў нецярпліва захадзіў за сталом. Няўжо не ясна, што не ўсякім настроем мы павінны патакаць, што патаканне такое чысцейшы апартунізм, прывычкі старога, это пустазелле, якое моцна трымаецца. І мы яму не кланяцца павінны, а рваць яго, змагацца з ім. Я не думаю, што гэта пустазелле старога. І не бачу нічога ў тым, што людзі хочуць, каб той, хто больш зрабіў, больш атрымаў. Ты многага не бачыш. Башлыкоў не таіў, што адчувае перавагу перад гэтым блытанікам, якому ўсё не ясна. Бярэшся толькі меркаваць аб усім. Дай табе волю. Зноў кулакоў новых развядзеш на калгаснай аснове. Апейка, запалены сваімі думкамі, не мог спыніцца. Мы разгарнулі гаспадарку. А нярэдка сунемся, як сляпыя. Мацаем дарогу кіёчкам. Туды ступім, памацаем, у другі бок ступім. Разгарнулі, а яшчэ спрачаемся, як плаціць. Па едаках, па паі. Не ведаем толкам, што абагульняць. Адны толькі коней, кароў, другія падчыстую. Ты, канечне, напалавінку рабіў бы. Каб адной ногой у калгасе, другой на сваёй палосцы. Каб у калгасе так, напалавінку, для выгляду. Прычым тут для выгляду? Што з тых курачак ды свінак? Што? Калгас на курачках паедзе, а з-за іх столькі галасаў жанок. Як бы весялей пайшло б усё, каб не гэтыя курачкі. Рэвалюцыю трэба рабіць або да канца, або зусім не брацца. Рэвалюцыю нельга рабіць напалавіну. І жаласць у ёй штука небяспечная. Асабліва тут, у сяле, дзе ў кожным жыве уласнік, дзе гэты самы мужычок і ў табе увесь час гаворыць. Башлыковым выглядам і тонам гаворкі паказваў: пара канчаць гаварыльню. Ён кінуў нецярплівы позірк на тэлефон, трэба зараз жа выклікаць Харчава, даць указанні. Але апейка не хацеў канчаць. Я не пророк, Алексей. Але я прадчуваю, можа быць горш, калі мы сур'ёзна не перагледзім усё, калі мы не перастанем лічыць толькі працэнты, як кура кураняты.
ашукваць сябе і іншых. Башлыкоў пачуў. Апейкаў голас судзіў. Ты ўпэўнен, што сярод тых працэнтаў няма такіх, якія мы мелі ў рассвеце? Ты ўпэўнен, што няма яшчэ арцеляў, якія ледзь ліпяць? Няма калгаснікаў, якія глядзяць у бок? Для чаго ты ўсё гэта разводзіш? Башлыкоў, засунуўшы рукі ў кішэні, глядзеў на апейку строга і востра, і ў позірку і ў тоне адчувалася, што разважанне апейкі для яго не проста развагі. Што ва ўсім гэтым ёсць, ён разумее, і іншы сэнс. А для таго разводжу, што трэба нам з табою, зразумей ты, сур'ёзна агледзецца, разабрацца, адзначыць, дзе ёсць слабіны і прыняць меры своечасова. І яшчэ для таго, што мы з табой павінны стаць гаспадарамі, займацца калгасамі, як добрыя гаспадары. Я за ўсёй гэтай тваёй філасофіяй бачу адно жаданне. Каб мы затрымаліся, сталі, аглядаліся, корпаліся. Даўняе тваё жаданне, якое ты ніяк не хочаш кінуць, і якое ты ўжо каторы раз адстойваеш, раздуваючы нашы цяжкасці і некаторыя памылкі. Я цябе, Іван Анісімавіч, яшчэ раз папярэджваю. Ты становішся на хісткую глебу. Твае гэтыя развагі, гэта хістанні, якія маюць небяспечны палітычны характар. Давай не будзем падводзіць вялікую палітыку сюды. Не трэба припісваць мне грахі, якіх у мяне няма, ды яшчэ з палітычнымі ацэнкамі. У мяне сваіх даволі. Я папярэджваю цябе яшчэ раз. І раю вельмі сур'ёзна задумацца. Цябе ўжо не першы раз фактычна заносіць управа. Башлыкоў заўважыў, што апейка намерыўся быў запярэчыць, але прамаўчаў. Нібы палічыў, што спрачацца ніякай карысці. Гэта Башлыкову дадало жорсткасці. Ты ўжо не першы раз рознымі спосабамі фактычна стараешся прытармазіць нашы тэмпы. Як гэта назваць цяпер, калі партыя патрабуе ад нас, не спыняючыся, з усіх сіл ісці наперад? Калі партыя патрабуе тэмпы. Башлыкоў глядзеў гневна, словы, якія ён сказаў, горача ўзрушылі самога, глядзеў поўны разумення сваёй дужасці. Праўда яго думкі, адчувалася, была такою моцнаю, бясспрэчнаю. Апейка адвёў вочы. Сумна маўчаў. Ты не быў пад Варшаваю? Не то спытаў, не то проста сказаў, у 20-м, калі наступалі. Башлыкоў не адказаў. Пры чым тут гэтае недарэчнае пытанне, тым больш, што ён добра ведае, не быў. А я быў. Ледзь не пайшоў там у іншы свет. Узводны Сарокін вывез. Паўз уланскія патрулі. Ён зірнуў на Башлыкова вачыма, якія былі недзе далёка, з успамінамі. Калі мы ішлі на Варшаву ў 20-м, таксама помню, былі тэмпы. Дайшлі да самай Варшавы, а потым аказаліся пад Мінскам. Башлыкоў наогул не любіў апейкавых штучак.
Вобразы, намёкі, загадкі, тут жа гэтае параўнанне проста нібы дражніла. Аналогія гэта твая няўдалая, палітычна нясмачная, гэта не аналогія. Проста вспомнілася, дарэчы. Пры любых тэмпах трэба добры тыл, асабліва пры хуткіх. Башлыкову пачулася насмешачка, асабліва пры хуткіх. І гэта дакончыла ўжо цярплівасць яго. Апанаваў гнеў. Так гаварыць на яго прынцыповае партыйнае папярэджанне? Башлыкоў рэзка абарваў гаворку першы. Паказаў, што ён выклаў самае важнае і не дасць сябе заблытаць у непатрэбнай гаварыльні. У разважаннях з нядобрым душком, з адчуваннем праваты сваёй дужасці, маўкліва стаяў за сталом, трымаючы руку ў кішэні штаноў, адасоблены, замкнёны ў сабе. Не хаваў нездавальнення, не лічыў патрэбным хаваць. Была цішыня. Няветлівая, нязгодная. Потым Апейка неахвотна ўзняўся, прамовіў панура: «Да пабачэння». Башлыкоў адказаў стрымана, як бы знарок паказваючы тую мяжу, што легла між іх. На момант позіркі іх сустрэліся, і Башлыкоў дадаў, як папярэдзіў: «Раю падумаць сур'ёзна». Апейка прыпыніўся, зірнуў з-пад лба па-бычынаму. «Нам абодвум падумаць трэба». І ў партасці тон гаворкі, нібы звысака гаворыць, зноў зачапілі Башлыкова, і ў ім ускінуўся гнеў. Нелагодна сачыў ён, як Апейка, угнуўшы галаву, важка сунуўся да дзвярэй. Калі дзверы зачыніліся, яшчэ нейкі час стаяў за сталом, не мог адразу адолець злога ўзрушэння спрэчкай, тым, што Апейка не разумее нічога і не хоча зразумець, не слухае па сутнасці, дазваляе сабе гаварыць так, нібы не сам, а ён, Башлыкоў, чагосьці не разумее. Башлыкоў думаў пра гэта без сумнення ў сабе, з добрым адчуваннем сваёй праўды. Яму было добра ад таго, што ён вёў у спрэчцы не толькі адзіна правільную лінію, але і трымаўся прынцыпова, цвёрда. Ён трымаўся прынцыпова цяпер, і што там не будуць плясці потым розныя блытанікі, з прынцыповай лініі не саступіць ніколі. Не пахіснецца нават. Думкі гэтыя давалі адчуванне дужасці, трываласці грунту пад сабой, яснасці таго, што ёсць навокал і куды трэба ісці. Перавагі над чалавекам, які многае не бачыць, не можа зразумець. Ён выйшаў з-за стала і цвёрда, упэўнена захадзіў. Але дзіўна, якім цвёрдым не хацеў ён здавацца сабе, у жаданую упэўненасць яго ўсё штосьці ўнізвалася, трывожыла. Неспакойны ён стаў перабіраць спрэчку з Апейкам, амаль адразу памяць нагадала, што Апейка сказаў пра яго выступленне. Пустое. Пусты стрэл. Непрыемна зашчымела ўсярэдзіне. Апейка крануў балючае, выступленне не дайшло, не адгукнулася ў людзях. Памяць адразу за гэтым падсунула новае. Апейка папракнуў, быццам ён ківае на кагосьці, баіцца глядзець праўдзе ў вочы. Хлусня гэтых слоў пачулася Башлыкову такой відавочнай, што ў ім зноў скінулася абурэнне. Калі гэта ён, Башлыкоў, спіхваў на кагосьці адказнасць, туліўся за спіны другіх?
Ён успомніў, як Апейка сіліўся даказаць, што ва ўсёй бядзе з калектывізацыяй у раёне вінаваты быццам няправільны падыход да сялян. Мала, бачыце, вучылі, як трэба сеяць і касіць у калгасах, лічыць заробленыя грошы. Мала чуласці да тых, хто ўчапіўся ў сваю латку зямлі і не хоча разумець нічога. Мала чуласці да душы. Перабіраючы ўсё гэта нанава, Башлыкоў пранікліва бачыў, што пад усімі гэтымі мудрымі прыдумкамі скрываецца па сутнасці нішто іншае, як імкненне пераканаць, што патрэбна не ясная і цвёрдая партыйная лінія, а туманныя угаворчыкі. Не бязлітасная класавая барацьба, а ліберальнае міндальнічанне. Наступаючы ў думках на Апейку і мімаволі шкадуючы, што не ўсё выказаў, як мае быць, не знайшоў найлепшых слоў, ён з уцехай успомніў, што удала, дакладна выказаў форму дзеяння. Рэвалюцыю трэба рабіць або рашуча да канца, або зусім не брацца. Да канца, да канчатковай перамогі трэба ісці. Апартуніст, форменны апартуніст той жа яснасцю, пераконанасцю даў адзначэнне Апейку. Яўна кульгае на правую і, відаць, ужо безнадзейна. Не разумее сутнасці і не хоча зразумець тое, што чулася раней, набыло выразнасці. З такім далёка не пойдзеш у адной упражцы. Натуральна вынікла далейшае практычнае не на месцы. Яўна не на месцы. Падумаў, што трэба рабіць сур'ёзныя вывады з усяго, даць усім фактам палітычную бальшавіцкую ацэнку. Што далейшае яго замоўчванне поглядаў Апейкі падобна ўжо на ўласны апартунізм. Так, яго башлыкова цярплівасць папахвае апартунізмам. Вельмі чутна папахвае. Трэба неадкладна прыняць меры, абмеркаваць на бюро, папярэдзіць акружком. І наогул дзейнічаць больш рашуча. Башлыкоў перастаў мераць пакой, энергічна пакіраваў да тэлефона, выклікаў Харчава. У нецярплівым чаканні ўзяўся пераглядаць паперы. Калі выйшоў Харчаў, адразу ўзняўся за сталом, моцна паціснуў руку. Башлыкоў з самага пачатку даў зразумець, што гаворка будзе самая сур'ёзная. Ні аднаго пытання папярэдне, выгляд засяроджаны, афіцыйны, як бы падкрэсліў афіцыйнасць тым, што сеў на сваё месца па другі бок стала. Пачаў адразу з галоўнага. Учора быў у Глінішчах. Высветліў, што там адбываецца. Днём прайшоў па многіх дварах, вечарам правёў сход, яшчэ знаёмячыся з абстаноўкай у дзень, пераканаўся. Калгас распаўся невыпадкова. В сяле ваўсю ідзе скрытая антыкалгасная агітацыя, якая шырока пусціла карэнне. Сход, які ён рашыў склікаць, паспрабавалі сарваць, сабаціравалі. На сходзе перайшлі да адкрытых выступленняў, да злосных выкрыкаў пад выглядам голасу мас. Асабліва актыўнічаў тып з яўна кулацкім нутром па мянушцы Свердзел. Адным словам, абстаноўка, якая склалася ў Глінішчах, вельмі нездаровая і патрабуе неадкладных і самых рашучых мер. Ведаючы, што баявому надзейнаму Харчаву
Нярэдка не хапае ўмення глядзець на з'явы ў іх шырокім палітычным значэнні, Башлыкоў спецыяльна падкрэсліў усё, што адбылося ў глінішчах, нельга разглядаць як мясцовую з'яву. Варожыя вылазкі ў глінішчах бясспрэчна выклікаюць варожую актыўнасць у іншых месцах па ўсяму раёну. Коротка патрабавальна скончыў: трэба зараз жа выехаць у глінішчы, расследаваць все на месцы, прыняць самыя строгія меры. Абветраны важкаваты твар Харчава быў уважлівы. Харчаў толькі раз другі мелькам сустрэўся з позіркам Башлыкова, але ў Башлыкова было добрае адчуванне еднасці з ім. Гэтаму не толькі не шкодзіла, а нават нібы спрыяла тое, што Харчаў, як заўсёды, трымаўся незалежна, як роўны з роўным. Башлыкоў быў упэўнены ў галоўным: Харчаў разумее ўсё, і на яго можна спадзявацца. Калі Башлыкоў скончыў, Харчаў кінуў позірк: ці ўсё? Спакойна ўзняўся. Ад усёй постаці Харчава ішло адчуванне дужасці. Моцнае цела пад напятай бляклай ужо гімнасцёркай, чырванаватая шыя цісне на каўнер, і дужасць гэта, і спакой падзейнічалі на Башлыкова абнадзейліва. Падтрымала і кароткае гаспадарскае: зараз паедзе, зробіць усё. Якраз увайшоў Міша, далажыў, што явіўся, чакае карэспандэнт з Мінска. Башлыкоў з афіцыйнай жа стрыманасцю, всё асцерагаючыся паказаць кволасць, паціснуў руку Харчаву, загадаў Мішу ўпусціць карэспандэнта. Карэспандэнт аказаўся чорненькім, вельмі маладым хлопцам. Дробны, кірпаты, ён здаваўся проста хлапчуком. Але Башлыкоў сустрэў яго з увагай. Башлыкоў паважаў журналістаў. Прывітаўшыся, ён, аднак, папрасіў пасведчання: парадак ёсць парадак. Пільнасць яна ніколі не лішняя. Раён, можна сказаць, у прыгранічнай зоне, і ён, журналіст, няхай ведае, што тут ёсць парадак. Журналіст замітусіўся. З-пад пацёртага картовага пінжачка дастаў згорнуты памяты лісток паперы. Ого! Савецкая Беларусь, цэнтральная рэспубліканская газета. Хведар Кулеш, супрацоўнік аддзела калгаснага будаўніцтва. Башлыкоў вярнуў пасведчанне, запрасіў сесці, высветліў, калі той прыехаў, ці ўладзіўся жыллём, што цікавіць у раёне. Госця, вядома, цікавіла калектывізацыя. Як ідзе калектывізацыя гаспадарак і ў цэлым становішча ў раёне з калгасамі. Ясна, сказаў Башлыкоў. Як гавораць пра самае простае. Ён і выглядам сваім паказваў, што яму ўсё гэта ясна і проста, але ў душы яго было і неясна, і няпроста, супярэчліва было. З пытаннем журналістаў ім як бы памацнела трывожнасць ад учарашняга. Чалавека ўражлівага і праўдзівага перад сабой яго гэта найбольш вярэдзіла. Але разам з праўдзівасцю жыла ў ім і даўняя звычка не паказваць нікому свайго непрыемнага, слабасці сваёй. Тым больш не любіў ён скардзіцца. Тут жа да ўсяго выступаў ён не проста як Башлыкоў, звычайны чалавек, а як сакратар райкома партыі. І быў перад ім не сябра-прыяцель, а работнік прэсы, прадстаўнік рэспубліканскай установы.
І патрэбны былі яму не прыватныя адчуванні нейкага Башлыкова, а погляды партыйнага кіраўніка раёна, прынцыповыя погляды. Ясна было, перш за ўсё належала даць палітычную характарыстыку становішча ў раёне у адпаведнасці з агульнымі прынцыповымі палажэннямі аб калектывізацыі. Ён пачаў з таго, што паведаміў: у раёне ідзе вострая класавая барацьба. Кулацтва, адчуваючы сваю блізкую пагібель, не спыняецца ні перад чым, дзейнічае ўсімі метадамі. Расказваючы пра варожую дзейнасць, Башлыкоў нанава ўспомніў спрэчку з Апейкам, загарэўся больш, нібы стаў працягваць незакончаную спрэчку. Як адзін з прыкладаў, дзе кулацтва асабліва разгарнула дзейнасць, Башлыкоў назваў вёску Глінішчы. Хацеў расказаць пра сход, але стрымаў сябе. Непазбежна ён выказаў бы сваё бяссілле. Сваё і ўсяго кіраўніцтва раёна. Ды і балела гэта занадта для таго, каб паказваць пабочнаму чалавеку. Вы, напэўна, ведаеце, што раён уключан у першую групу. Пайшоў Башлыкоў далей. Карэспандэнт кіўнуў, ведае. Мы павінны калектывізаваць раён да вясны наступнага года. Гэта наша галоўная задача. Башлыкоў самакрытычна прызнаў, што тэмпы калектывізацыі ў раёне пакуль недастатковыя. Каб у карэспандэнта не засталося думкі, што ў раёне змірыліся з гэтым, ён адразу ж запэўніў, што раён будзе рабіць усё для таго, каб тэмпы рашуча паскорыць, і што задача, якая пастаўлена, будзе выканана. Ён помніў: краіна павінна ведаць сваіх герояў. З гонарам стаў расказваць пра лепшыя калгасы, лепшых людзей. Карэспандэнт, схіліўшы галаву, на якой тапырыліся недарослыя валасы, падобны на маладога шпака, хапатліва пісаў ушытак, і Башлыкоў гаварыў павольна, каб той упраўляўся. Калі казаў назвы, лічбы, то нават паўтараў, каб газетчык не памыліўся, сачыў, як той піша прозвішчы, папраўляў. Ён разумее, якая адказная справа — газета. Перабіраючы ў памяці людзей, ён, між іншых, успомніў Казачэнку, Дубадзела, Меканора, Гайліса. Да паганай гісторыі з рассветам ён ставіўся да іх па-рознаму. То хваліў, то крытыкаваў, цяпер жа і то вагаючыся азначыў добрым словам аднаго Дубадзела. Башлыкоў параіў, куды лепш паехаць, да каго звярнуцца. Паабяцаў пазваніць, каб там дапамаглі. Тут жа ўстаў, паклікаў Мішу, загадаў арганізаваць падводу. У карэспандэнта было пісьмо з рэдакцыі. Башлыкоў паглядзеў яго. Рэдакцыя пісала, што са Слабодкі паступіла скарга. Прыцясняюць селькора Корбіта. Башлыкоў тонам, які паказваў, што ён добра разумее палітычнае значэнне скаргі, заявіў, што будуць прыняты строгія меры. Правёўшы журналіста да дзвярэй, Башлыкоў вярнуўся за стол. Нейкі час сядзеў нерухома. У памяці засталося, у хлопчыка-журналіста быў дзіўна пранізлівы позірк. Зусім не юнацкі позірк. Было смутна на душы, нібы не ўсё сказаў добра, было неспакойна. У кепскі час журналіст прыехаў. Башлыкоў як бы прыслухоўваўся да сябе. Яго не палохае, што ён там напіша, карэспандэнт.
самае паганае напіша ён ці не, гэта ёсць правал. Зноў гняло адчуванне ўчарашняй няўдачы, помнілася сённяшняя размова з апейкам, і званок сакратара кружкому, была хвіліна суму, адзіноцтва. Потым ён стаў ліхаманкава думаць. Што рабіць? Як выбрацца з прарыву? Трэба ўсё перагледзець нанова, ўсе сілы, ўсё і ўсіх падняць на ліквідацыю прарыву. Апошнімі днямі, ездзячы па раёну, ён зусім выпусціў з рук раённыя звенні. Трэба ўзняць іх, агітацыю, моладзь, культурныя сілы, шэфаў. Ён даўно збіраўся паставіць пытанне пра шэфскую работу. Трэба сёння ж нарэшце паставіць, сабраць усіх шэфаў і спытаць з іх. Ён дастаў паперу, пачаў складаць спісак сакратароў парт-ячэек. Усіх, каго належыць сабраць на нараду па шэфскай рабоце ў калгасах. Імкліва рушыў да дзвярэй. Міша ўжо быў у пакойчыку прыёмнай, загадаў яму склікаць усіх на 17:00. Папярэдзіць, каб прыйшлі з матэрыяламі пра зробленае. Все павінны будуць далажыць. Было ліхаманкавае жаданне дзейнічаць. У дзейнасці як бы шукаў трываласць сабе, упэўненасць. То аднаго, то другога выклікаў работнікаў райкома, адказных работнікаў раённых устаноў, і ў райкоме, і ў іншых раённых установах у мястэчку заставалася мала, большасць былі ў вёсках, займаліся калектывізацыяй, але яго гэта не супакойвала. Увесь час, як цень, жыла ў ім памяць пра ўчарашняе, пра спрэчку з апейкам, званок з мазыра. Все давалі адказ, што зроблена, што плануецца зрабіць. Все адчувалі яго энергічную, строгую патрабавальнасць, незадаволенасць зробленым. Пасля некалькіх такіх гаворак ён выклікаў загадчыка агітпропа Каржыцкага. Каржыцкі чалавек таксама новы ў раёне і таксама малады, амаль увесь час бадзяўся па раёну. Выпраўляць не трэба было, ведаў сваю справу. То з агітатарамі дзе-небудзь у сельсавеце ці школе вучыць, адукоўвае, то сам на сходзе з дакладам, з прамовай. Узялі яго з вучобы, з Мінскага інстытута. Пашлыкоў звычайна не папракаў свайго агітпропа. У той павазе, якую ён чуў да загадчыка агітпропа, было нават стоенае разуменне некаторай перавагі таго над ім, Башлыковым. Каржыцкі не адзін раз заўважаў Башлыкоў, мацней быў у веданні гісторыі партыі. Тэарэтычна быў лепш падкаваны. Башлыкова супакойвала тое, што Каржыцкаму было далёка да яго ва ўменні звязваць тэарэтычныя веды з практыкай, ва ўменні арганізаваць справу. Хіліў Башлыкова да Каржыцкага мяккі, светлы характар загадчыка агітпропа. Каржыцка і сёння быў чысты, сіні позірк вачэй, былі дзелавітая сабранасць, акуратнасць ва ўсім. І расказваў ён талкова, з веданнем, роўным, як звычайна, голасам. Усё было ў ім, як заўсёды. Але сёння всё гэта выклікала ў Башлыкова глухую непрыхільнасць. Было такое адчуванне, быццам Каржыцкі, хоць таксама вінаваты ва ўсім, не хоча браць сваю долю віны на сябе. Стрымліваючы нядобрае ў сабе, распытваў Башлыкоў пра работу в асобных сельсаветах, хатах-чытальнях, пра асобных агітатараў.
З асаблівай пільнасцю высвятляў, што агітпроп рабіў у алешніках, у глінішчах. З раздражненнем слухаў, што было зроблена ў глінішчах. Выходзіла, нямала было зроблена. З нездавальненнем пачуў ён хвалу паразцы Дорожка. Адразу ўспомніў яе выступленне на сходзе. Успомніў так, быццам яна здрадзіла яму, які так спадзяваўся. Здрадзіла ў такі момант ухілістка. Вядома, не трэба было хваліць агітпропаўцаў у глінішчах. Няма за што хваліць, калі на іх вачах развалілі калгас. У неразуменні гэтага выявілася слабасць Каржыцкага, якую Башлыкоў адзначыў зноў малапрактычнай хваткі. З адчуваннем бясспрэчнай перавагі сваёй над Каржыцкім і дакладным веданнем мэты Башлыкоў пайшоў у крытычны наступ на загадчыка агітпропа. Там папрацавалі добра, падхапіў думку Каржыцкага. Рэзка павярнуў. Толькі не мы, а іншыя. Вынікі іх работы добра відны. Учора сам бачыў у глінішчах. Добра папрацавалі. Кулакі і ўсе іх падгалоскі. Сінія чыстыя вочы Каржыцкага замутніла збянтэжанасць. Вінавата адвёў позірк, на твары вынікла далікатнае дзявочае ружавінне. Быў, здалося, нязгодны, але не пярэчыў. Змоўчаў. Гэта яго нязгода дадала Башлыкову упартасці. Аб рабоце ўсіх нас будуць меркаваць па выніках, сказаў ён, усё як бы набіраючыся дужасці. А вынікі нашы? Вось яны. 37 гаспадарак за тыдзень новых улілося. І 29 за дзень. З калгаса. Крок наперад, 2 назад. Нашы тэмпы. Вынікі нашай работы. Башлыкоў добра разумеў, што хоць ён гаворыць нас, нашы, Каржыцкі чуе гэта як абвінавачанне яго асабістай яго аддзела. Это зусім адпавядала імкненню Башлыкова. Ён і хацеў, каб Каржыцкі ўзяў вялікую долю віны на сябе. Чым большую, тым лепш. Тым лепш будзе старацца рабіць. З гэтым імкненнем Башлыкоў і вінаваціў Каржыцкага ў тым, што агітпроп далёка не спраўляецца з задачамі, якіх патрабуюць ад яго цяперашні адказны момант, тыя тэмпы, якія неабходна ўзяць, каб выканаць абавязательствы па калектывізацыі раёна, каб ліквідаваць той прарыў, якім раён апынуўся, каб дабіцца рашучага пералому. Башлыкоў строга, прыдзірліва разгледзеў план агітпроп работы. Пакрэсліў яго, пакрытыкаваў, вярнуў, дадумаць, дапрацаваць. У плане, на яго думку, недастаткова скіроўвалася ўвага на барацьбу з кулацкай агітацыяй і асабліва на барацьбу за ўзмацненне тэмпаў калектывізацыі. Калі Каржыцкі пайшоў, Башлыкоў адчуваў, што недарэмна стараўся. Агітпроп, падобна, зразумеў становішча. Але супакаення ў Башлыкова па-ранейшаму не было. Наперадзе чакалі многія іншыя клопаты, многія звенні яшчэ трэба было мабілізаваць, перш за ўсё моладзь. Кудравец толькі што прыехаў з раёна. Ён увайшоў у кабінет Башлыкова яшчэ чырвоны з холаду. Башлыкову кінулася ў вочы. Быў незразумела чаму радасны
і нават быццам бесклапотны. Гэта яго бесклапотнасць у такі час непрыемна здзівіла. Здзівіла тым больш, што Кудравец быў асабліва блізкі. У Башлыкова да Кудраўца было нават адчуванне роднасці. Кудравец жыў у тым свеце, які нядаўна зусім быў і яго башлыкоўскім светам у дарагім камсамольскім вераванні. Кудравец прыехаў з Бярозаўкі, Башлыкоў спасцярожліва запытаў, што там у Бярозаўцы. Навіны былі добрыя. Камсамол дабіўся, калектывізавалі яшчэ 12 гаспадарак. Але Башлыкова гэта не супакоіла. Ледзь даслухаў адказ, павёў гаворку на тое, што балела. Коротка, энергічна расказаў пра ўчарашні дзень і вечар у Глінішчах. Асабліва вылучыў, як паводзілі сябе камсамольцы і ў цэлым моладзь. Большасць камсамольцаў, павінен адкрыта сказаць, дзіўна сябе паводзіла. І днём ззаду цішком, і ўвечары на сходзе моўчкі. Многіх і наогул нельга было зразумець, за каго яны. Адзін Казачэнка дзейнічаў смела, актыўна. Адным словам, все факты гавораць пра поўнае разлажэнне цэлай ячэйкі на вачах у райкома камсамола. Башлыкоў бачыў, як проста вачавіткі вясёлую бесклапотнасць на твары Кудраўца змянілі вінаватасць і няёмкасць. Заўважыўшы мелькам, як ён стуліўся, як нацята, нібы школьнік чакае далейшага, горшага, Башлыкоў раптам адчуў жаласць да яго. Але тут жа цвяроза прыглушыў жаласць. Не тая абстаноўка, каб паддавацца кволасці, і наогул ведаў, павінен быць як мага строгім, прынцыповым. Цвёрда павёў далей. Разлажэнне, паўтару, ячэйкі у Глінішчах недаравальнае, асабліва таму, што яно не выпадак, што ўсё гэта здарылася не за адзін дзень. Это бясспрэчна паступовае разлажэнне. І тое, што райком камсамола не змог заўважыць яго, гаворыць пра поўную страту пільнасці, пра слепату, пра галавацёбство. Факт гэты сведчыць і пра тое, што райком у цэлым дрэнна ведае становішча ў ячэйках. Дрэнна ведае, значыць, і дрэнна кіруе імі. Башлыкоў ніколі не гаварыў так рэзка з Кудраўцом, але ж ніколі дасюль не было і такой прычыны, такога становішча, якое вымагала само па сабе і асаблівай патрабавальнасці і асаблівай строгасці. Не забываючы ні на момант становішча, Башлыкоў адчуваў як абавязак выказаць жорстка, калі галавацябства ў кіраўніцтве наогул нельга дараваць, то цяпер у ганебным прарыве, да якога яны давялі раён, такое галавацябства ёсць злачынства, самае цяжкае палітычнае злачынства. Адсюль Башлыкоў вёў гаворку пра тое, што найбольш трывожыла. Як выправіць становішча ў раёне, ужо не толькі судзячы, а і нібы далучаючыся, выказваючы спадзяванне на Кудраўца, на райком камсамола, яшчэ нелагодным голасам тлумачыў, трэба ўсё подтягнуть, все организации, все силы узнять, добиться рашучага повороту ў тэмпах.
Не толькі таму, што перад ім быў кіраўнік моладзі, а і з непахіснага пераканання Башлыкоў падкрэсліў: «Вынікі ўсёй работы ў раёне будуць вельмі залежаць ад камсамола, ад моладзі». Шукаючы ратунку са сваёй бяды, ён больш за ўсё спадзяваўся на тое, што калі хто і можа выратаваць, то найперш камсамол, моладзь. Была гэта вера і ад таго, што яшчэ і сам жыў, можна сказаць, у камсамоле, і ад адчування, што моладзь самая жывая і дзейсная сіла ў грамадстве. У сельскую моладзь ён, праўда, і верыў, і не верыў. Яна не раз і радавала, і ашуквала. Здавалася, больш ашуквала, больш востра расчароўвала сваёй непадатнасцю, абмежаванасцю, чым старыя сяляне. У маладых вясковых ён проста цярпець не мог прывязанасці да прыватнай уласнасці, недаверлівасці, асцярожнасці. Памяць пра ўчарашняе, гэтую звыклую непрыхільнасць яго рабіла яшчэ больш чутнай. І ўсё ж, як бы там ні было, ён нагадваў сабе цяпер. І ў сяле, у гэтым нерухомым балоце, моладзь часта лягчэй адгукалася на новае. Хоць і не так, як трэба было, і як хацелася б. Але хто асабліва абнадзейваў Башлыкова, дык гэта пралетарская моладзь. Яе, праўда, небагата ў мястэчку, дзе самы вялікі завод — паравы млын. Але яна ёсць. А ад таго, што яе мала, асабліва важна умела арганізаваць яе. Арганізаваць і накіраваць так, каб яна павяла іншых за сабой. У сяло, на калектывізацыю. Няпростыя пачуцці турбавалі Башлыкова, калі ён раіў Кудраўцу, як арганізаваць моладзь, каб вывесці раён з прарыву, узняць тэмпы калектывізацыі. І надзеі, і сумненні, і цвярозая ацэнка, і легкадумныя мары. Усяго было ў яго пачуццях, з якіх упарта лез, намагаўся адолець усё адчай. Башлыкоў глушыў адчай, стараўся не паддавацца. Практычныя парады, указанні, якія пераказваў Башлыкоў Кудраўцу, то седзячы за сталом, то праходжваючыся, давалі дужасці самому. І давала дужасці яшчэ тое, што сакратар райкома камсамола, худы, русявы, аддана сачыў за кожным словам, кожным рухам яго, гатоў быў падставіць плячо, верыў яму. Праўда, Башлыкова гэта Кудраўцова вера, наіўная, амаль дзіцячая, трохі і дражніла. Як бы ненадзейным чуў плячо, якое той мог падставіць. Ад таго патрабавальную строгасць тону гаворкі Башлыкова не раз унізвалася раздражненне. Ён стрымліваў раздражненне. Ну, прадумай усё. Парайся, прыходзь з прапановамі. Абмяркуем на бюро райкома. Калі Кудравец выйшаў, было нейкае супярэчлівае нездавальненне. Відаць, лішне рэзка гаварыў, асабліва спачатку. Пакрыўдзіў несправядліва стараннага адданага хлопца. Тады ж зазлаваў на сябе, на сваю мяккацеласць. Няма чаго шкадаваць, праўду сказаў. Адданы старанны гэта так. Але ж таксама факт, што слабаваты. Мала арганізатарскай хваткі, настойлівасці малавата. Ці не замяніць? Кім?
Можа, папрасіць у акружкоме? Пашкадаваў мімаволі. Каго-небудзь з Гомеля б, з сяброў. Пасля кудраўца Башлыкоў выклікаў яшчэ некалькі чалавек. Самым важным сярод іх быў бадай загадчык раяна Мормаль. Мормаль, былы настаўнік, немалады, ўжо ўвайшоў у кабінет, нібы ў клас, выпрастаны, падрыхтаваны да ўсяго з папачкай у руцэ. У картовым пінжаку, чырвонаармейскіх штанах і начышчаных ботах ён спыніўся каля дзвярэй, няўпэўнены і быццам вінаваты. Башлыкоў выйшаў насустрач яму, паціснуў руку, запрасіў сесці. Мормаль сеў на край крэсла, папачку ўзяў в абедзве рукі на каленях, ціха глядзеў на сакратара райкома. Башлыкоў трымаўся з ім ветліва, але строга афіцыйна. За знарокавай ветлівасцю і афіцыйнай халаднаватасцю прыхоўваў Башлыкоў нездавальненне. Загадчык раяна не падабаўся. Глухаваты што да палітыкі, няўпраўны, быў яўна не на сваім месцы. Яго трэба было б даўно замяніць. Башлыкоў і замяніў, але апейка ўпарта пярэчыў гэтаму, заступаўся за старога. Мела, вядома, значэнне і тое, што замяніць загадчыка было не так проста. Адукаваных, з арганізатарскім талентам людзей не хапала і на больш важных месцах. Мормаль не інакш ці ведаў, ці здагадваўся пра адносіны сакратара да сябе. Всё гэта ўскладняла гаворку. Немаладыя гады і настаўніцкае званне загадчыка раяна вымушалі Башлыкова гаварыць як мага далікатна. Абавязак лічыцца з гадамі і званнем былога настаўніка, аднак не перашкодзіў Башлыкову выказаць усё, што трэба было з належнай прынцыповасцю. Аддзелены ад загадчыка раяна мяжой стала, цвёрда ўсклаўшы рукі на яго паверхню, Башлыкоў слова за словам выкладваў важка, жорстка. Настаўнікі мала працуюць з жыхарамі вёсак, недастаткова вядуць работу па калектывізацыі, не ўцягваюць сялян у калгасы, не вядуць растлумачальнай работы пра перавагі калгаснага ладу, ухіляюцца ад барацьбы з кулацтвам, амаль не прыцягваюць да калектывізацыі дзяцей, каб дзеці ўплывалі на бацькоў, дабіваліся ад іх уступлення ў калгасы. Гаворачы гэта, Башлыкоў спамінаў сход у глінішчах, дзіцячыя постаці, што гайсалі па хатах, склікалі, цікаўныя ўсхваляваныя вочкі на сходзе між дарослых, чуў як бы дакор сабе за няпраўду жорсткіх слоў пра дзяцей, але не мякчыў выразаў, помніў. Галоўнае — настроіць загадчыка на рашучы пералом. Неабходнасць такіх слоў падмацоўваў успамін пра тое, як выступала на сходзе паразка. Як вывад усяму, Башлыкоў заявіў Мормалю, што раяна, па сутнасці, амаль не займаецца калектывізацыяй. Пусціў гэту важнейшую дзяржаўную кампанію на самацёк. Што гэтага ва ўмовах таго прарыву, у якім апынуўся раён, райком трываць далей не можа. Мормаль, неспакойна соўгаючы папачку на каленях, вінавата спрабаваў пярэчыць. Настаўнікі не ўхіляюцца ад калектывізацыі, з дзецьмі работа вядзецца, але бацькі не слухаюць іх. Раяна ўвесь час займаецца калектывізацыяй. Бачачы, як недавольна слухае яго пярэчанні Башлыкоў, загадчык раяна ніякавеў, згаджаўся. Вядома, трэба больш рабіць, лепш агітаваць. Башлыкоў разумеў, Мормаль казаў праўду. Настаўнікі рабілі сваё.
і раяна займаўся калектывізацыяй. І ўсё ж гэтыя адгаворачкі злавалі. Загадчык раяна імі быццам хацеў адасобіцца. Не хацеў зразумець становішча, напружыць сілы так, як гэтага вымагаў момант. Башлыкоў гаварыў усё больш рэзка, дабіваўся зламаць гэты благадушны, апартуністычны настрой. Дабіўся, нібы нарэшце бачылася, быццам дайшло. Мормаль пакляўся, што мабілізуе ўсе сілы настаўнікаў і школьнікаў. Башлыкоў дамовіўся, што Мормаль увесь час будзе дакладваць пра зробленае. Калі развіталіся, не было палёгкі. Было всё тое ж адчуванне, што зрабіў мала. Увесь дзень вярэдзіла яно, не аціхала і цяпер. Яно было прыціхла на бюро райкома, якое ён сабраў пасля поўдня. На бюро прыйшло толькі 4, ды то 2 з іх Апейка і Каржыцкім. З кандыдатаў члены бюро быў Кудравец, і іншыя былі на раёне, але сабраць бюро было неабходна. Сярод усяго таго, што трэба было мабілізаваць у гэты момант, бюро належала найважнейшая роля. Акрамя таго, што Башлыкоў хацеў узняць супраць прарыву сваіх асноўных таварышаў, бюро неабходна было і для таго, каб арганізаваць некаторыя далейшыя мерапрыемствы. У бліжэйшыя дні Башлыкоў рашыў сабраць раённы сход упаўнаважаных па калектывізацыі і партыйнага актыву. Трэба, каб бюро выказала свае меркаванне пра такі сход. Башлыкоў знарок гаварыў стрымана, каб у членаў бюро не стварылася думкі, нібы ён паддаецца адчаю. Разам з тым ён і не прыхарошваў становішча. Зрабіў усё, каб члены бюро зразумелі, які небяспечны момант настаў. Асцерагаючыся, што спрэчка з Апейкам можа адвесці ўвагу ад галоўнага, ён ні словам не зачапіў старшыню выканкомам. Члены бюро ва ўсім падтрымалі Башлыкова, згадзіліся, што ўсім ім трэба раз'ехацца па сваіх сельсаветах, прыняць захады, каб не даць паўтарыцца таму, што здарылася ў Глінішчах. Все дружна ўхвалілі думку Башлыкова пра сход упаўнаважаных і актыву, все згадзіліся, што сход такі ў цяперашні момант проста неабходны, даклад даручылі Башлыкову, і Апейка згодна кіўнуў з іншымі. Ці ад таго, што Башлыкоў адчуў падтрымку іншых, што бюро прайшло вельмі дружна і дзелавіта, ці ад таго, што на бюро зрабіў важныя захады на далейшае, першы час ён адчуваў сябе лягчэй, з адчуваннем дужасці сваёй, і з настойлівай нецярплівасцю думаў ён пра заўтрашнюю паездку в Алешніцкі сельсавет, якую аб'явіў на бюро, і якой ён спадзяваўся выправіць тое, што пачалося ў Глінішчах. З гэтым настроем рыхтаваўся Башлыкоў да нарады пра шэфства. Перагледзеў звесткі пра работу шэфаў і даўнейшыя і новыя, якія толькі што прынёс Міша, перачытаў падабраныя Мішам рашэнні, у якіх гаварылася пра шэфства. Прадумаў і накідаў на паперы план выступлення на нарадзе. Калі ён рабіў гэта, думкі яго адбягалі то ў заўтрашнюю паездку в Алешнікі, то яшчэ далей на нараду актыву. Ён быў упэўнены, што дабярэцца там у Алешніках да самых каранёў, выведзе всякую нечысць на паверх. Навядзе парадак, навядзе, да яшчэ іншых навучыць. На нарадзе актыву. Да нарады будзе жывы матэрыял.
тое, што ўбачыць сваімі вачыма. За акном было цёмна, калі сталі сыходзіцца шэфы. Першым аб'явіўся Гірш Кофман, старшыня шавецкай арцелі. Рушыў адразу ў кабінет, па-прыяцельску зайчліва прывітаўся. Ён быў у брызентавым плашчы з пугаю, з чаго Башлыкоў выявіў, што Кофман прыехаў з прутка. Кофман адразу ўлавіў, што Башлыкоў заняты, у момант нагнаў на сябе выключна заклапочаны афіцыйны выгляд, запытаў: «Дзе я то будзе?» Папрасіў прабачыць, што перашкодзіў, проста ён хацеў высветліць, бо там нікога няма, і Мішы таксама. Роўна 6:00, нібы хвалячыся дакладнасцю, Міша ступіў у кабінет, далажыў, што народ сабраўся, чакае, і Башлыкоў узяў падрыхтаваныя лісткі, пакіраваў да залы, большага пакоя ў будынку, дзе мелася быць нарадам. З-за стала ён агледзеў пакой. Зала была не запоўнена і напалову, але галоўныя, хто найбольш патрэбны, былі тут. Акрамя Кофмана ён вылучыў чарнявага маўклівага Лазара Голада, старшыню швейнай арцелі, загадчыка млына рослага нецырымоннага Сопата, маладога усмешлівага загадчыка школы Волаха, дырэктара дзіцячага дома Бабуру. Былі сакратары партыйных ячэек, камсамольскія кіраўнікі з ячэек, сярод якіх Башлыкову кінулася ў вочы Міхаленка, што калісьці на чыстцы так адважна абараняла апейку. Адразу было відаць, што сабраліся далёка не ўсе. Вядома, немала каго не аказалася тут таму, што былі на раёне, не ўправіліся прыехаць ці не ведалі пра нараду. Як бы там ні было, Башлыков ад сваёй ужо нязменнай звычкі перагледзеў спісак запрошаных, час ад часу ўздымаючы вочы, пытаючыся ў залы, чаму не відаць на нарадзе таго ці іншага чалавека. У зале то гаманілі, адказваючы, то маўчалі з самага пачатку, калі Башлыкоў пачаў перабіраць спісак, у ёй усё больш мацнела рабочая патрабавальнасць. Башлыкоў з самага пачатку даваў зразумець, што размова будзе строгая. Ён быў сабраны, настроены рашуча, але разам з гэтым цяпер, калі ён чуў і бачыў людзей, у яго было і няхай ціхае адчуванне палёгкі. Перад ім нібы было падмацаванне, якое давало права спадзявацца на добрае. Ён рашыў пачаць з дакладаў кіраўнікоў прадпрыемстваў і сакратароў ячэек. Седзячы за сталом, засланым чырвоным бляклым паркалем, ён запытаў, хто хоча пачаць, узяць першы слова. Хвіліну была цішыня, варушыліся, адводзілі вочы ў бок. Кофман на гэта сказаў, што таварыш сакратар ставіць усіх у цяжкае становішча, бо нікому неёмка першаму выходзіць хваліцца поспехамі. Яго жарт зразумелі, у зале паявіліся ўсмешкі, пачуліся вясёлыя водгукі, все ведалі. Поспехаў няма, гаворка чакае нелёгкая, і словы Кофмана палагодзіла нядобрае чаканне. Кофман жа першы ўзняўся ўсё з той жа пугай у руцэ. Хваліцца ён не хваліўся, цікава расказаў пра справы ў вёсцы, з якой прыехаў, але Башлыкову не спадабаўся яго гарэзны і бесклапотны тон, які, бачылася, неправільна, легкадумна настройваў людзей. Башлыков рашуча перапыніў яго, стаў патрабавальна дапытваць, што канкрэтна зроблена па шэфскай рабоце. Ён хутка збіў бесклапотнасць Кофмана, паказаў яму шэфскія яго поспехі ў сапраўдным святле, так што
Вяртаючыся назад, Кофман адно круціў галавою ды адхукваўся. Узрушаны размовай з Кофманам, тым урокам, які падаў яму, Башлыко ўжо не стаў пытацца добраахвотнікаў, а пачаў выклікаць. Уважліва, патрабавальна слухаў кожнага. Раз-пораз перапыняў пытаннямі, адзначэннямі таго, што чуў, найбольш крытычнымі, незадаволенымі. Часам ён спехам запісваў у лістку думку, каб не забыць, прабягаў вачыма па зале, па тварах, але ні на момант не аслабляў пільнай увагі, цвёрдай рукой вёў належную лінію. Кожнаму прамоўцу і ўсім у зале ён паказваў, як мала і як кепска зроблена такой важнай справы, якія недаравальныя адносіны да яе. Не ўсе разумелі яго становішча. Былі спробы апраўдацца рознымі прычынамі, нават спробы ухіліцца былі. Слухаючы некаторых іх абяцанні, ён адчуваў, што яго клопаты мала турбуюць іх, што змен асаблівых не будзе. Гэта вярэдзіла яго, злавала, можа, ад таго, што яму так даліся ўчарашнія дзень і ноч, ён так хутка пачаў зноў нервавацца. Праўда, і становішча з шэфскай работай было горш горшага. Але ў тым, як адгукаўся цяпер Башлыкоў на нелады, з якой гарачкавасцю адбівалася не інакш тое, што нервы не вытрымлівалі напружання. Гэтая гарачкавасць была ў ім, і калі ўстаў, каб сваім словам скончыць нараду. Не толькі не шукаў нейкіх лагодных слоў, а як бы выбіраў самыя балючыя, бязлітасныя, калі маляваў становішча раёна з калектывізацыяй, калі расказваў пра тое, што здарылася ў глінішчах, пра тую агідную работу, якую вядзе ў вёсках кулацтва і яму падобная нечысць супраць калгасу, вядзе ў той час, калі большасць шэфаў спяць абыякава. Ён, як бы выкрываючы, судзячы, гневна заявіў, што ў той фактычнай катастрофе, у якой раён апынуўся, вялікая віна і шэфаў, іх слабой дзейнасці, а ў многіх, па сутнасці, выпадках бяздзейнасці. Такія адносіны да шэфскай работы, якія выявіліся ў некаторых выступленнях і тут на нарадзе, заявіў Башлыкоў, ёсць нешта іншае, як галавацяпства, цяжкае злачынства. Яго гарачая вострая прамова, бачыў Башлыкоў, хвалявала, даходзіла. Факт гэты, аднак, з-за незадавальнення станам спраў не толькі не цешыў, але і не супакойваў ні трохі. Настойлівы, зацяты, ён, як бы грозячыся, сказаў, што за зрыў шэфскай работы райком будзе патрабаваць як за зрыў важнейшай дзяржаўнай кампаніі. Ніякія адгаворкі не будуць прымацца. Як не ўсхваляваны быў, не толькі належна настроіў усіх, але і даў канкрэтныя ўказанні. Дакладна падаў, што неабходна зрабіць кожнай установе. Назваў тэрміны, вызначыў адказных. За вокнамі была ўжо ноч, калі Башлыкоў закрыў нараду, і зала пачала пусцець. Ён вярнуўся ў кабінет. Тут, за зачыненымі дзвярамі, адзін нейкі момант пастаяў, як бы на раздарожжы, як бы хацеў разважыць, што ж далей. Не прыдумаў нічога.
Угледзеў на стале пачак папярос, закурыў, захадзіў. Была вялікая стома і разам узрушанасць, і рабіць больш не быў здатны, і адпачываць не мог. Не першы раз у галаве прайшло: гэтымі сваімі прамовамі, пэўна, не так другіх уздымаеш, як расцвельваеш сябе. Трэба было пайсці паабедаць, але есці не хацелася. Схамянуўшыся, ён пазваў Мішу, распарадзіўся, каб той перадаў возчыку: заўтра да 7 быць гатовым у дарогу. Дазволіў Мішу ісці дадому. Можна было б і самому ісці, нават трэба б адпачыць перад заўтрашнім. Але і ісці не хацелася, нічога не хацелася. Незважаючы на змору, душу трывожыў неспакой. Вось жа ліха, разумеў, усё зрабіў як мог, задавальнення не было. Не толькі задавальнення, і якой-небудзь палёгкі. Разумення такога, што зрабіў тое, што мог і павінен быў, не было. Не было такой упэўненасці, тачыла нават глухое, але настойлівае адчуванне, што рабіў не тое. Не галоўнае, што мала зрушыў тое, што павінен быў. Можа быць, зусім не скрануў. І гэта адчуванне было тады, калі ўсё больш ціснула трывога, важкая, вялікая, неадступная, калі так упарта насядалі паганыя згадкі на паміны. Удзень паганае гэта прыціхала за клопатамі, яго можна было стрымліваць. Да таго ж тады дзень быў наперадзе, надзея была. Цяпер дзень быў ззаду. Усё, што мог, зрабіў, і цяпер, відаць, была цана зробленаму. З яснасцю, ад якой брала кволасць, бачыў, што зрабіў мала. Нікчэмна мала, амаль нічога не зрабіў, а ў галаву гарачую, узрушаную, всё ўнізваліся згадкі. Чарашні дзень і вечар у глінішчах, размова з Галубовічам, Нінін ліст, спрэчка з Апейкам, як бы нанова гучала: не пойдзем, не аддадзім, галаву здымем. Ты сваяк пана Шэпеля. Сярод усяго ўбілася Апейкава, асабліва жорсткая, таму што і сам чуў значэнне, небяспечнасць яго. Гэта толькі сігнал, можа быць горш. Пачуўшы зноў гэта, захадзіў хутчэй, крайне неспакойным. Можа быць горш. Хоць горш не трэба, і так пагана, далей, здаецца, няма куды. Да вясны з такімі тэмпамі правал бясспрэчны. Тут думкі яго працяла раптоўная. Алёшка, чарцяка, мы табой ганарымся, і вокліч гэты з трэмкаю учапіўся ў сэрца, як знарок, як насмешка. Не адразу змог вярнуцца да перарванай думкі, даць нейкі лад свайму думанню. Яму даверылі такую важную справу, паставілі на такі важны ўчастак, а ён, відаць, ужо можа не спраўдзіць надзей. За нядобрымі развагамі взяла больш кволасць. 7 месяцаў тут не спіць, не есть, можна сказаць, усю душу аддае, а вынікі? Узяў адчай, такі моцны, як можа захапіць толькі калі ты без меры нацяты, калі ты гарачы і табе 25.
У гэту хвіліну агіднай кволасці яго апякла зноў згадка пра ўчарашні сход, пра паводзіны на ім Апейкі і Гайліса. Нанова ўспомнілася ранішняя спрэчка з Апейкам, і ў ім з новай сілай ускінулася нязгода з усім, што Апейка спрабаваў увесці ў яго. Ён цяпер з яшчэ большай яснасцю ўбачыў всю лжывасць апейкавых мудрагельстваў і лжывасць і нават небяспечнасць іх, якія маглі збіць з правільнай дарогі, аслабіць у той момант, калі так патрэбны цвёрдасць і ўпэўненасць. Яна кульгае на правую, сам кульгае і другіх падбівае, падумаў абурана. Пасля гэтага лепш адкрылася, чаму недавольны пражытым днём. Лепш бачылася, што гэты дзень і тое, што зрабіў, мала што зменяць у становішчы, таму што і Каржыцкі Мормаль не тая сіла, якая можа сур'ёзна выправіць тое, што ёсць. І не таму, што Каржыцкі Мормаль кепскія самі па сабе. Хто б не быў на іх месцы, нічога не зробіць, таму што патрэбны не размовы, а дзеянні. Дзейныя цвёрдыя людзі, сапраўдныя бальшавікі патрэбны там, на месцы. А там чарнаштаны ды Гайлісы, мяккацеласць, апартунізм, правы ўхіл. Не тое робім, не так, мацнела ўпэўненасць, гаворы многа спадзяванняў на словы, на ўгаворы. Тут наша няўдача, вось яна. Угаворы пустазвонства. Дзейнічаць трэба, сіла трэба, на сілу сіла. І не чыкацца, не міндальнічаць. Рашучасць трэба, націск. Націснуць падаткамі, судзіць злосных, каб адчулі сілу. Ён ухваліў сябе, што добра распарадзіўся харчавым. Ад гэтых думак весялей было. Нібы ўбачыў наперадзе прасветлену, ясна ўбачыў, куды ісці, і ўбачыў, што дарога там абяцае яму добрая. Сам не заўважыў, як стаў хадзіць дужа цвёрда. У думкі ўнізалася вестка з пісьма. Лена пыталася, цікавіцца, шкадуе. У гэты момант напамінак пра Лену быў лагодны. Лена бачыла яго дужым, прыгожым. Няхай паглядзіць. Згадаўшы пісьмо, думаў нейкі час пра маці, пра Ніну. Рашыў цвёрда, трэба забраць сюды і забраць. За гэтым ён намогся, павёў думкі на заўтрашнюю паездку, і раптам ва ўсю яго супярэчлівую турботнасць памяць увяла ў парта яго новую глінішчанскую знаёмую. Нібы ўбачыў зноў, як яна схілілася да яго, льючы ваду. Адчуў цяпло яе рукі, якую яна падала, вылазячы са склепа. Яна раптам нібы стала перад ім. Яе вочы, кплівыя, незразумелыя, вся яна незалежная, поўная годнасці, была, здалася, побач, і далёка. У момант апанавала дзіўная, як не хапае яе тут, яе воч, яе голасу, яе смеху, усё яе у гэты вечар, у гэтую хвіліну. Здзівіўся, пашкадаваў, як ён так развітаўся з ёю. Чаму не прыгледзеўся, не распытаў хоць бы толкам?
так захацелася пабачыць яе, пабыць ёю. Што ўзяла шалёная думка сесці зараз у вазок ды махнуць туды, зірнуць хоць. Ён тут жа стрымаў сябе цвяроза, прыхамаць дурная. Гэтага яму толькі не хапала, і наогул, што ён ведае пра яе? Хто яна? Але развагі не даходзілі. Не знікала. Яна павінна быць тут. З ім павінна была быць. Раздзел 3. Башлыкоў выехаў з Юравіч зацемна з такім разлікам, каб дабрацца да Алешніка ў самым белым ранку. Калі яго вазок узняўся на гару, вся шырокая раўніна, што разлягалася перад ім, была шэрая, непраніклівая. Ішла ад гэтай шэрані ў душу неадольная панылая сумотнасць. Толькі вецер, што налятаў тут на абдзьмутай вышыні, як бы абяцаў штосьці абнадзейлівае. Калявадавіч, як ён і спадзяваўся, стала прыкметна развідняцца. У гэтай парадзелай каламуці, што ўсё расступалася, вазок Башлыкова шухнуў цераз масток над тур'ёю, паплыў па шляху паўз глінішчы, са шляху Башлыкоў мімаволі неспакойна востра зірнуў туды, дзе павінна была быць глінішчанская школа. Разам з нядобрым, што засталося ад сходу, як ад павеву ветру, зацеплілася ў душы зноў згадка пра нераспазнаную жанчыну. Спадзяваўся ўбачыць агеньчык з вокон, але яго не было. Можа, закрывала поле? Толькі развіднела, калі ён выйшаў з вазка каля сельсавета. В сельсавеце быў адзін дзяжурны, ён, відаць, драмаў перад гэтым, калі Башлыкоў, моцна тупаючы ботамі, абабіваў снег, ступіў у пакой, сустрэў яго нібы вінавата, глядзеў з незразумелай насцярожанасцю. Башлыкоў знарок весела патупаў па пакоі, паціраючы рукі, паказваючы, што памерз трохі ў дарозе, трэба сагрэцца. Весела запытаў пра навіны. На людзях Башлыкоў заўсёды меў звычку трымацца весела і бадзёра. Дзядзька, аднак, трапіўся негаваркі. На пытанне Башлыкова адно неветліва аб'явіў, што гайліс у хвойным па калектывізацыі, а сакратар пакуль не прыйшоў. Ён павесялеў толькі тады, калі Башлыкоў загадаў яму паклікаць дубадзела. Пажвавелы ўраз усцягнуў на калматую галаву барановую кучомку і, мякка ступаючы валёнкамі, выбег на ганак. Башлыкоў зноў захадзіў па пакоі, раз-пораз кідаючы позіркі ў акно на вуліцу. Ён чакаў дубадзела з неспакоем. Было прыкра, калі б дубадзела дома не аказалася. Дубадзел яму быў вельмі патрэбны. Яшчэ ўчора, думаючы пра гэту паездку, Башлыкоў згадваў дубадзела. Там ён рашыў, што дубадзел будзе ў гэтай паездцы пры ім. Башлыкоў хацеў прыгледзецца лепш да яго, прымерыцца, чаго ён варты. З дубадзелам у Башлыкова былі важныя надзеі. Надзеі гэтыя трэба было праверыць. Дубадзел быў дома. Башлыкоў убачыў яго, калі ён паявіўся перад акном, ішоў хутка, імкліва, так што крылы яго зашпіленага на адзін кручок шыняля разляталіся ў бакі, разляталіся ў бакі вушы будзёнаўкі, што трымалася на макаўцы, ногі ў разношаных ботах ступалі цвёрда, а на касцістым твары была рашучасць. Чалавек як бы спяшаўся на выручку і гатоў быў на ўсё.
Ён імкліва пратупаў па ганку, ступіў у пакой. Голасна прывітаўся, зычліва і разам з павагай назваўшы «таварыш сакратар». Руку, якую падаў Башлыкову, паціснуў моцна, як бы пацвярджаючы, што ў ім «всё надзейна». Башлыкоў зацягнуўся, зірнуў спасцярожліва. «Трэба ў курані». У тым, як прамовіў, была значнасць. Значнасць была і ў позірку. Дубадзел кіўнуў моўчкі, таксама значна, ясна. Твар дзелавіта засяродзіўся, шмаргануў прастуджаным носам. «Зараз? А чаго ж?» Башлыкоў па-таварыску дадаў. «Адклад, кажуць, не ўлад». «Аге!» — шмаргануў носам Дубадзел. «Адкладуваць няма куды». «От именно, так што збірайцеся хутка». Дубадзел ускінуўся, як па камандзе, адазваўся ў момант. «А чаго тут сабіраць?» Рукі хутка рашуча ўхапілі другі кручок на шынялі, зашпілілі, нацягнулі глыбей будзёнаўку. «Вот толькі перакусім», — дадаў дзелавіта. «Паснедаем толькі». «Вы не снедалі?» — спыніў яго Башлыкоў. «Да я уже, конечно. Я про вас, жонка, та момент». Башлыкоў лавіў, што ў голасе яго тут не было цвёрдасці, не надта дабіваўся, відаць, не вельмі верыў снеданне сваё. Башлыкоў супакоіў. «Я паснедаў ужо». «Ну, тады хоць зараз. Заедьце дадому і паведаміце», — распарадзіўся Башлыкоў. «Каб не турбаваліся, дні на 2, скажыце». Дубадзел рынуўся да дзвярэй. Вазок хутка адкінуў назад рэшту Алешніцкай вуліцы, павярнуў за вугал яе, рушыў да грэблі, да зараснікаў. Вымерзлая, наезджаная грэбля ў момант дамчала да цагельні, і вось зачарнелі наперадзе ранішнія дымы над куранёўскімі стрэхамі. У Башлыкове і дымы гэтыя стрэхі, нахмураныя, панурыя, хоць падбеленыя снегам, адазваліся неспакоем. Падыходзіла ў сутычу, здымалася каменнай сцяной непадатнае чужое, што належала зрушыць і што не хацела зрушвацца. Башлыкоў загадаў кіраваць да хаты Міканора Глушака. Калі ехалі вуліцаю, чуў сябе пад маўклівым наглядам з двух бакоў, пільна лавіў насцярожаную чарнату вокон, стракатасць двароў, і вокны і двары былі амаль усе пустыя, вёска жыла, здавалася, бесклапотна, але ён добра ведаў, што спакой гэты зманлівы. Заўважыў, як выйшаў з хаты, застыў на ганку дзядзька, пільным окам праводзіў, пакуль не схаваліся за рогам хаты. Двое жанок унізаліся позіркамі ад калодзежа, адна аж перастала цягнуць водчап. Ад неспакою, ад адчування ўвагі падабраўся, сеў раўней, паставай усёй выказваў рашучасць, смеласць. Бачыў, Дубадзел пажвавеў, выцягнуў шыю, нецярпліва і весела цікаваў за хатамі, за дварамі. Здавалася, трымаўся так, нібы адчуваў блізкую бойку, і радаваўся ёй, і рваўся да яе. Гэтая вясёлая задзірлівасць была даспадобы Башлыкову. Перад двума радамі насцярожаных хат Башлыкову добра было чуць такую смелую ўпэўненасць, чуць побач чалавека, які ў любы момант гатоў быў памагчы. Ля хаты Міканора Глушака Дубадзел першы саскочыў з вазка, рашуча пакрочыў да варот. Ужо ля варот ён схамянуўся, як бы стрымаў сябе, пачакаў Башлыкова, прапусціў яго наперад. Ледзь ступілі на двор, на ганку паявіўся Міканор Глушак. Быў апрануты у нефарбаваны заношаны кажух з заечай шапкай у руцэ. Падобна было, збіраўся кудысьці ісці, апрануўся за хвіліну перад гэтым. Глядзеў цікаўна,
Вочы на васпаватым твары былі неспакойныя, пыталіся, чаго наведалася такое высокае начальство. З гэтым была усмешка на твары, лагодная, гасцінная. «Сустракай гасцей!» прамовіў Башлыкоў, весела крочачы насустрач. Ён прыязна працягнуў Міканору руку. Глушак спехам надзеў шапку, падаў сваю руку. Башлыкоў моцна, дужа паціснуў яе. «Угадалі, заспелі дома», — сказаў Башлыкоў зноў задаволена. Ён узяўся абабіваць снег з ботаў, атрэсваць паліто, шапкі. Гледзячы на яго, стаў абабіваць снег і дубадзел, але без старання абы-як, нібы рабіў непатрэбнае. Міканор няёмка, як належала, папрасіў: «А чаго тут? Заходзьце». У хаце было двое старых. Мужчына, седзячы на палацях, абуваў лапці, накручваў анучы, а старая замятала пры печы гліняную падлогу. Замятала, хапаючыся. Башлыкоў тым жа звонкім голасам даў ім добры дзень, працягнуў ружовую з марозу руку да старой. Тая, хапаючыся, выцерла сваю аб прыпол, як бы ўрачыста, лапатачкай падала яму. Рука яе была цёмнай, касцістая. Башлыкоў паціснуў яе асцярожна, з пашанай. Стары, завязаўшы абору, таксама стаў насустрач Башлыкову. На дужы поціск рукі сакратара адказаў ветліва, ахвоча. Дубадзел растлумачыў, што гэта бацька і маці Міканора, Дамецік і Дамеціха, цётка Аўдоця. «Угадалі, заспелі дома», — зноў сказаў Башлыкоў ужо да старых, завязваючы гаворку. «Аге!» — адразу адгукнулася Дамеціха. «То ж уже он шапку ўзяў, сабраўся ісці. Кеп на мінуту пазней, так і не было б тут». «Недалёка сабраўся», — далучыўся Міканор. «Хазяйство паглядзець». Ён усё з цікаўнасцю чакаў адгадкі, чаго завітаў Башлыкоў. Такая ж цікаўнасць, толькі больш адкрытая, была, відаць, і ў старой. Але над усім быў звычай, неадменны закон гасціннасці чалавека, што ступіў у хату. Міканор запрасіў Башлыкова распрануцца, і старая зухвалай падтрымала сына. Башлыкоў ведаў закон. Разумеў, што трэба было гасцінным гаспадарам паказаць сябе, прыязным госцям распрануцца, сесці да стала. Але не цярпелася. Дорог быў час. Адно сеў да стала, расшпіліў верхні кручок паліто. Глушак, пэўна, зразумеў настрой яго, аднак сялянскай настойлівасцю паўтарыў, што просіць распрануцца, а маці распарадзіўся: «Накарміць гасцей. З дарогі людзі». Маці падтрымала яго, але, адзначыў Башлыкоў, не надта цвёрда. «Паснедалі ўжо», — сказаў Башлыкоў. «Калі тое было», — павёў сваё Міканор. Башлыкоў даў зразумець, што ён не мае звычкі цырымоніцца, сказаў рашуча: «Пройдзем па вёсцы, тады вернемся». «Не зарабілі яшчэ на снеданне», — кінуў позірк на Міканора Дубадзел. Ён зарагатаў: «Зарабіць трэба, ясно». Трэба было ўсё ж хоць трохі аддаць належнае звычаям. Паказаць сябе перад гаспадарамі чалавекам, культурнаю істотаю. Башлыкоў затрымаўся ў хаце, дазволіў пабавіцца тут дзесятак хвілін. Да таго ж варта было лепш прыгледзецца да глушаковага жытла, бацькоў яго. За гэтым адразу пайшло галоўнае, турботнае: высветліць абстаноўку ў сяле, як яна бачыцца іх вачыма. Седзячы пры стале, не выказваючы цікаўнасці, агледзеўся. Хата маленькая, на адзін пакой, падлога з гліны, можна сказаць, няма падлогі. Палаці
двое палаціў сына і старых, даматканыя коўдры, вялікая скрыня, гонар сялянскіх хат на Палессі, таксама, мабыць, з даматканым палатном са святочнай вопраткай. На сценцы партрэты Сталіна і Калініна. У кутку ўверсе пуста, абразы зняты, але ручнік вісіць, як даніна старому. На падаконніку стосік кніжак, брашуры. Дзе ж калгасныя дакументы, пэўна, ў скрыні. Паветра было не свежае, не чыстае, нядобра, кісла пахла. Мусіць, у хаце кармілі свінню ці парася. І наогул у хаце не адчувалася чысціні, дбайнасці. Звыкліся. Башлыкоў набачыўся ўсякага, але ў апошнія гады ўсё ж меў свой пакой, звык да чыстага паветра, да ахайнасці. І тут, як і кожны такі раз, ён адчуваў, што горад — гэта горад, а вёска — вёска, і што між іх ва ўсім адлегласць вялізная. Як два розныя светы, і адчуваў востра, нязменна, што ён чалавек да драбніцы гарадскі з таго гарадскога свету. Ніколі не звыкнецца з гэтай чарнатой, нясвежым пахам. Трываць зможа, звыкнуцца не звыкнецца. Увайшоў з пугаю возчык, на запрашэнне да меціхі распрануўся, сеў каля дубадзела. Трэба было весці зычлівую гаворку. Як жа жывём, Аўдоця Петровна, пацікавіўся Башлыкоў. Імя па бацьку старой выпытаў ціха ў сына. Тая на момант перастала завіхацца, азірнулася. Та як? Жывём? Зноў адвярнулася да печы, стала чапялой гаспадарыць у глыбіні печы. Сын не крыўдзіць? А е, адказала, е калі яму. Рэдко і відаць дома. Невестку б трэба, пэўна. Казала яму. Слухаць не хоча. Всё дело адно. Пары, можа, няма, памог Башлыкову дубадзел. Я таго цвету хапае. Маці глушака паставіла чапялу ў кут, гаворка было, відаць, зачапіла за жывое. Дзве было. Дабрэнныя. Одну хадоську, так думалі уже, мамо, перабіў глушак сын, але яна даказала сваё. Празяваў. Коня забраў. Знайдзем другую, цётку, паабяцаў дубадзел, і жэнім у парадку партійнай дысцыпліны. Ён зарагатаў. Старой не спадабаліся і яго жарт, і яго рогат. Не тоячыся, нелагодна зірнула на дубадзела. Башлыкоў заўважыў, што яна наогул не надта шанавала яго спадарожніка. Не сказала нічога, аднак спыніла гаворку, павярнулася да печы, ўзялася за вілкі, стала гаспадарыць у печы. Башлыкоў перачакаў, пакуль маці Міканора ўправілася ў печы, перабіў непатрэбнае маўчанне, павёў гаворку пра тое, што карцела. Аўдоця Петровна, скажыце, калі ласка, чаго гэта ў калгас у вашай вёсцы так туга ідуць? Яна зірнула на Башлыкова пільна, як бы з недавер'ем. Башлыкову здалося. Позірк яе не верыў, што ён пытае гэта сур'ёзна, не ведае сам. Як бы павагаўшыся, адказала. Чаму? Баяцца? Чаго? Цёмны народ, растлумачыў бацька глушака, што звешваў ногі з палацяў.
як бы не ўскочыць у пельку баяцца, прамовіла яна, не слухаючы мужа, а выказваючы сваё, і ўсё быццам не верыла, што Башлыкоў гэтага сам не ведае. Чаго тут баяцца? Маці Міканора нейкі час маўчала, святло з печы ўскідвалася і ападала на яе твары, на плячы. Рухавы ад святла ў маршчынах твар быў засяроджаны. Міканор глядзеў на яе яўна занепакоена, баяўся яўна нечага. Да і тое, сказала яна, вельмі хутка гоняць, а людзям агледзецца хочацца, прымерыцца. Хто е то гоніць? Абурыўся глушак сын. Што вы кажаце, мамо? Дубадзела, здавалася, пацешыў сына ў гнеў, але ён не выказаў весялосці, строга папракнуў. Доўга думаю, цётко. Абдумана ўсё, заявіў Башлыкоў. Па ўсіх пунктах, з усіх бакоў. Сур'ёзна абдумана. Можна не сумнявацца. Яно то, пэўна, так, кіўнула яна. Не то не вельмі поверыла, не то не хацела спрачацца, далікатна, як бы тлумачачы, выказала. Толькі ж не ўсе тое знаюць. Да і тое, у кожнага ж свая галава е. О, от у тым-то і бяда, адгукнуўся сын. Да, добра, калі ў каго ще разумная. Башлыкову не давялося сказаць. Тут у сенцах стукнулі дзверы, і ў хату ступіў дзядзька ў кароткім кажушку і ў ботах, чыста паголены, з вусікамі. Ён з парога скінуў шапку, прывітаўся з усімі. Здрастуйце. Упэўнена падышоў да Башлыкова, працягнуў руку, з выразнай пачцівасцю назваў таварыш сакратар. Абышоў усіх, падаючы руку, назваў кожнае імем яго бацькавым. Справіўшы належна гэты абавязак, дзядзька зноў з годнасцю пакіраваў да Башлыкова, сеў побач. Дастаў капшук з-пад кажушка, стаў круціць папяросу, па-сяброўску пацікавіўся Башлыкова. Рашылі, значыцца, пасяціць нашу куранёўскую глуш. Паглядзець, чым жыве, дыша у глушы народ. Давалася, ранейшая гаворка перарвалася зусім і будзе цяпер уладарыць іншая, тая, якую завязаў дзядзька, Андрэй Руды. Так яно нейкі час і было. Папыхваючы папяроскай, далікатна пускаючы праз ноздры дым, Андрэй растарэкваў пра цемнату людскую, пра калектывізацыю, новы шлях для людзей, паказваюць, што і тут, у глушы, таксама не ўсе лыкам шыты. Гаспадыня, здавалася, слухала яго і не слухала. То корпалася пры печы, то неспакойна думала. Было відаць, вярэдзяць старую нейкія турботы, не даюць спакою. Недовольна паглядвала на Рудога, трэба ж прынесла не ў час балбатуна пустога. Да і то, адважылася нарэшце, нагадала пра перарваную размову. Гаворкі тут усякія. Пра раскулачанне. Башлыков адвярнуўся ад Рудога, уважліва зірнуў на яе. Баяцца е таго. Не наравіцца е то, выказала яна. Каму не наравіцца? Адразу напаў глушак сын. Людзям не наравіцца, сказала, а то не баяцца. Усе. Кулакі, можа? Кулакам е таго трэба баяцца. Правільно. Дамеціць, кіўнуў Руды.
Дамеціха не паддалася сынаваму гневу, нават як бы заўпарцілася. Брату на брата нагаворуваюць. Загаварыла галасней, зацята, сваяку на сваяка, як бы кусаць адзін аднаго трэба. Кажаце вы, мамо! Яна зазлавала, ускінулася, дай сказаць людзям. Не з табой гавораць. Слова уже сказать не можно. Говорите, да знайте что? Правильно, Даметич, заявил Руды. Ты, Андрей, пришел? Так сяди, не лезь, куды не просять. Яна перавяла дыханне, заявила сыну усім. Знаю, правду кажу. Вот тут у нас свояк е. Брат мой двоюродный. Знайшлі брата. Брат Халімон. Моя матка і яго бацька, сястра і брат родныя. Я то про карча Халімона, Халімона Глушака. Растлумачыў Башлыкову Руды, задаволена пыхнуўшы папяроскай. Было відаць, страшэнна рады быў спрэдцы, як цікаваму здарэнню. Міканор з нянавісцю зірнуў на яго, знайшоў забаву. Трэба ж прынесла ў такі момант, заўтра брахня пойдзе па ўсяму сялу. А Глушак. Глушак Халімон, пацвердзіла старая. Дак чаго ўжо на яго? Мала таго, што налогамі, дак і ў калгас не пускаюць. Свет чалавеку завязалі. Так, то трэба. Сколькі не толкую, не разумее нічого. Міканор ружова-чырвоны неспрытнымі рукамі скруціў папяросу, схіліўся да Рудога, прыкурыўшы, патупаў, да палацяў, сеў на іх, згорбіўшыся, густа задыміў. Башлыкоў разумеў яго. Міканор Глушак, як на суддзю, глядзеў на яго, сакратара райкомаў, быў разгневаны на маці і адчуваў сябе такім вінаватым, што гатоў быў на любую кару. Так было чаго хвалявацца. Зганьбіла старая, і перад кім? Перад сакратаром райкома, ды перад дубадзелам, які яўна не спачувае, а як бы потай цешыцца. У адносінах та кулацкіх элементаў, Аўдоця Петровна, сказаў Башлыкоў. Лінія ў нас цвёрдая. Кулацкія элементы мы лічым класавым ворагам. Які ён цяпер элемент? Старая зняважліва махнула рукой. Толькі званне асталося, што багацей. Дубадзел хацеў падчапіць жартам, не ведаў, што яна такая кулацкая заступніца, але старая не адазвалася на жарт. Міканор Глушак, хапаючыся, нервова дыміў, ледзь стрымліваў гнеў. Падгаварыў ён вас, ці што? Башлыкоў улавіў, словы гэтыя былі як бы не толькі да яе, а і да яго з дубадзелам, можа, нават больш да іх дваіх. Не можна, што брат на брата, выказала яна зацята, непахісна. Сын, угневаны, саскочыў з палацяў, зірнуў злосна на старую, захадзіў нецярпліва. Башлыкоў узняўся з лаўкі, сказаў, што пара ісці, час не чакае. Старая ўраз схамянулася, згадала пра абавязак гаспадыні. Так калі ж вернецеся, кеб знаць? От як вызвалімся, сказаў Башлыкоў, калі справу зробім. Дадзім знак як-небудзь, калі прагаладаемся. Старая неёмка попрасіла. Моя, што не так? То вы не сярдуйце. Я ад душы. Што думаю? Не сярдуем. Башлыкоў паблажліва усміхнуўся, але з поглядамі вашымі не згодны.
Ён лагодна падтрымаў старую за локаць, рушыў з хаты, на дварэ азірнуўся, усе выйшлі ўслед, нават стары стаяў у сародцы без шапкі. Башлыкоў паклапаціўся перш пра яго, параіў вярнуцца, не прастудзіцца, потым сказаў возчыку ісці ў хату чакаць. Заўважыў, Міканор Глушак лавіў яго позірк. Башлыкоў зрабіў выгляд, што не бачыць гэтага. Калі выйшлі на вуліцу, Глушак не вытрываў. Падгаварыў, мабуць, гад. У сям'ю маю ўжо ўлезці хоча. Воспитательной работой не займаешься. Уколоў знарок дубадзел. Башлыкоў адвёў нялітасцівы позірк. Чуў. Глушак пабойваецца нядобрага свайго сваяцтва, таго, што гэта вядома яму Башлыкову. Так, трывожыцца ёсць чаго. Такое сваяцтва не ўпрыгожвае. Што там не кажы, сваяцтва ёсць сваяцтва, сувязь з кулаком. Было незадавальненне сабою. Такога факта пра Глушака, пра актывіста-партыйца не ведаў. Праўда, віна тут найбольшая Глушака, але і сам вінаваты. Не першы раз, як пра абрыдлае, непрыязна падумаў. Все яны тут перамешаны, паспрабуй разбяры. За гэтым як бы нанова пачуў плаканне войканне старой, плаканне аб крывасмоку. Узяло злое, жаласці дурной у людзей, аж лішне. Крывасмокаў самых яўных то не судзяць, то шкадуюць, і каб адзін-два з дабраты шчодрай, а то ж не в адной вёсцы чуласць якая. Ён з прыкрасцю перарваў думанне, кінуў позірк на Глушака. З каго пачнём? Глушак як бы не цяміў. Відаць, усё не мог супакоіцца. Схамянуўся нарэшце. Да от к суседу можна. Дадаў. Адзін з тых, што ўпіраюцца асабліва, дзяцел Васіль. Пакіравалі да дятла. Адразу як ступілі на двор ля новага зруба, трапілася пажылая жанчына, ішла з хлява з пустым драўляным вядром. Эй, цётко, можна ў госці? А чаго ж? Жанчына мелькам зірнула на іншых, прамовіла да Глушака. Сусед, а рэдко заходзіш нешто. Паяўленне нязваных гасцей выклікала ў яе клопатнасць, але яна схавала гэта. На прывітанне Башлыкова адказала ветліва, прыхільна. От, госць з раёну, сказаў Глушак. Назваў Башлыкова, і жанчына зноў зірнула на яго з большай увагай і цікавасцю. Запрасіла ў хату, першая падалася на ганак. У хаце каля палацяў была яшчэ жанчына, паўнацелая, маладзейшая, з дзіцем на руках. Перад ёю паволі вяло калыску, што звешвалася са столі. Відаць, дзіця ўзяла з калыскі. Полах на почапках калыскі быў адхінуты. Башлыкоў і з ёй ветліва прывітаўся, але жанчына не адказала, паглядзела на яго, кінула позірк на іншых, нядобра з-пад лба, вочы нібы судзілі. Чаго прыперліся? Абвяла вачыма і адвярнулася, паказала, што ведаць не хоча. Глушак як бы і не бачыў маладой, з вясёлым тварам павярнуўся да першай, што паставіла вядро ў кут ля парога. От заставляете вы, тетко, начальство з раёну трывожыцца. Башлыкоў прыкмеціў. Маладая зірнула злосна адвярнулася. Лагодна перапыніў Глушака, спытаў у старой. Дзе гаспадар ваш?
Дубадзел паясніў Башлыкову, што чалавека ў цёткі няма. Загінуў на вайне, гаспадарыць у цёткі сын Васіль. Ці дома ето Васіль? Дома, кіўнула глушаку старая. Момант як бы думала, разважала, не зусім упэўнена сказала: у хаце новай корпаецца, ніяк не ўлезем. Дзядзька ў кароткім кажушку, што аказаўся і тут, варухнуўся быў кінуцца пазваць, але адумаўся. Рашыў, мусіць, што і тут старанне яго можа не спадабацца. Старая выйшла, пакуль не вярнулася, ў хаце была негасцінная цішыня. Дзядзька ў кажушку не вытрываў, папракнуў маладую: што ж ето ты, маня, так невежліво да гасцей? Спінаю, так сказаць. Тая яшчэ нацялася, прамаўчала. Дзядзька гарэзліва падміргнуў глушаку, Дубадзелу, пакруціў галавою: от стварэнне. Башлыкову прыйшло ў галаву, што гаспадар не інакш бачыў іх з новай сваёй будовы, не пажадаў бачыцца. Думаў, значыць, адсядзецца. Башлыкоў павёў позірк па хаце. Цесна, бедна, як ва ўсіх беднякоў, ні аднаго ложка, палаці на палацях даматканае рыззё, падлога, праўда, не земляная, але падгніла ўжо. Гнілыя вушакі в акенцах, сцены пакрыўленыя, гнілаватыя таксама. Па ўсіх прыкметах век хаты нядоўгі. Як і ў іншых хатах, бруду даволі. «Вот і хазяін наш», — аб'явіла жанчына з парога. Малады гаспадар у свіце ў лапцях з парога паздароваўся, кінуў позіркам, запыніўся на Башлыкове. У тым, як паводзіў ён сябе, найбольш адчувалася годнасць. Іменна яе ён выказваў тым, як спакойна зняў шапку, як стаяў каля дзвярэй. За гэтай знешняй упэўненасцю Башлыков, аднак, бачыў насцярожанасць. Позірк, прыкмеціў, быў пільны, нібы пытаў, чаго прыбылі, і ведаў загадзя, не для добрага. Башлыков разумеў, дыпламатнічаць тут няма чаго, пайшоў адразу на прасткі. «Прыбылі мы да вас даведацца, чаму не хочаце ісці ў калгас?» «Чаго ад народу адстаеш?» — падмацаваў Башлыкова Дубадзел. Гаспадар пераступіў з нагі на нагу, адвёў позірк, адвёў з нудою. Чуў ужо такое і адказваў не раз. «Чаго ж тут гаварыць попусту?» Знарок зачапіў словы Дубадзела. «Народ шчэ і там, і тут». «Перадавы народ увесь там», — заявіў Дубадзел. Гаспадар перамаўчаў яму, перамаўчаў, было відаць таму, што не хацеў пустой гаворкі, не таіў, што словы Дубадзела ні трохі не змянілі яго упэўненасці. Падобна было, што не надае тым словам ніякага значэння. Здавалася, што і самога Дубадзела не надта шануе. Тут у хату вайшоў дзед, зняў шапку, пакланіўся, лагодна з-пад белых броў агледзеў усіх. Башлыков думаў, што прыйшоў хтосьці з цікаўных суседзяў, але дзед, старэча горбячыся, зняў кажух, звыкла палез на палаці. З палацяў, цьмяна свецячы лысінай, ціха папытаў нешта старую, кіўнуў галавою. Башлыков улавіў, што глядзіць на яго разумным, дапытлівым позіркам. «Дак як ты, дзяцел, на тое, што сказано?» — прамовіў, патрабуючы, Дубадзел. «Чаму не ідзеш?» Тон, якім гаварыў, добра паказваў, што далікатнічаць, валаводзіцца тут няма чаго, трэба цвёрда весці сваё. Маладая ля калыскі неспадзеўку рэзка крутнулася, твар яе скрывіла лютасцю. «Сказалі ўжо!
100 разоў казалі. Чаго вы ўсё лезеце? Гаспадар нядобра строга зірнуў на яе. Не тваё дзело. Сходаў мало, не паслухалася жонка. Сходамі жыць не даюць, так ще і ў хату век. Твар гаспадара скамянеў ад гневу. Не сунь носа, узняў голас гаспадар. Сказано. У голасе яго чуліся сіла і цвёрдасць. Жонка зірнула на яго недовольная, яшчэ поўная лютасці, але не запярэчыла, не наважылася. «Всё лезуць!» — не вытрывала, прамовіла непрыхільна. «Тым часам думаем пра ето ўжо!» Прымірэнча разважліва уступіў дзед ад палацяў. У тым, як гаварыў дзед, адчувалася, што ён бачыць, што гаворка пайшла неразумна і нічога добрага з яе не будзе, што без яго ўдзелу не будзе ладу ў гарачай бесталковай спрэчцы маладых. У тым, як гаварыў і трымаўся дзед, бачылася, што ён наогул перакананы ў асаблівым значэнні сваім тут. «Доўга думаеце?» — зазначыў Башлыкоў. «Доўго», — не запярэчыў дзед. «Хутчэй думаць трэба», — параіў Башлыкоў. «Да, яно б трэба, толькі ж яно з давер'ем», — сказаў дзед. «Тым часам няпросто так і рашыцца. Всё аддаць, астацца ні з чым». «Чаму ні з чым?» — здзівіўся Башлыкоў. «Усё ваша вашым і астанецца. Толькі што агульным стане». «Аге!» — кіўнуў дзед. Башлыкову ў гэтым «аге» пачуліся цікаўнасць, разуменне, і ён стаў цярпліва па-прыяцельску тлумачыць выгады агульнага гаспадарання. Дзед, Башлыкоў ведаў ужо, як яго завуць, казаў да яго пачціва Дзяніс Ігнатавіч, слухаў уважліва, ківаў згодна, ухваляў падобна, але абяцаў толькі адно: «Трэба падумаць». Пільны Башлыкоў хутка зразумеў, што лагодны дзед не інакш хітруе, адводзіць гаворку ў спакойны кірунак, змазаць хоча пытанне. «Думаць цяпер ужо мала», — сказаў Башлыкоў. «Дзейнічаць, рашаць трэба неадкладна». Ён адвярнуўся ад дзеда, паказваючы, што ў яго не лішне часу, што чакае рашучых дзеянняў, патрабавальна зірнуў на маладога гаспадара. «А што гаспадар думае?» Ён не таіў іроніі, знарок з націскам сказаў «думае». Малады адразу, як адчуў увагу да сябе, нацяўся зноў, пастражэў позіркам, выпрастаўся, нібы падрыхтаваўся да бойкі. «А я пабачыць хочу, што з гэтага ўсяго яшчэ будзе», заявіў без хітрыкаў, як бы з выклікам. «Значыць, вы яшчэ сумняваецеся, што гэта сур'ёзна?» «Пабачыць хочу». Спрачацца, даводзіць, адчуваў Башлыкоў, было бескарысна. І ўсё ж ледзь стрымліваючыся паказаў, як гэта грунтоўна абдумана і праверана, абдумана партыяй, лепшымі галовамі, праверана мільёнамі людзей. Не першы раз, не першаму гаварыў гэта і не першы раз бачыў, што не даходзяць яго такія ясныя пераканаўчыя доказы, як і многія іншыя, нібы не разумеў дарослы сталы чалавек, надзейныя, важкія факты. На шчырае слова Башлыкоў у адказ была тупая глухата. Бачыў позірку гаспадара упарты, тупаваты. Разумеў, марна даводзіць такому. Не дойдзе да такога. Башлыкова дурная глухата гэта паліла. Трываць не мог ён гэту няздатнасць разумець такі просты сэнс, гэту дзікую упартасць, каб трохі яшчэ
сарваўся б, нагаварыў бы нястрымных гневных слоў, але не хацеў паступацца годнасцю, даць ім адчуць перавагу іх. Стрымаў сябе. Павёў позіркам па хаце, нібы нанава ўбачыў беднасць, убоства яе, гэтага іх раю, які яны так аберагаюць. Варухнулася цяжка няцямна. Чаго яны так чапляюцца за гэта? Не мог уразумець гэтага. Падумаў ужо без горычы, апанавала раптам душу стома. Надакучыла, без меры надакучыла здзіўляцца глупству, гаварыць адно і тое ж глухім. У цішыні, што настала ў хаце, чулася варожасць. «Мы не проціў, не думайце», – азвалася зычліва і вінавата ад прыпечка старая. Яна глядзела на Башлыкова у вочы з трывогай і надзеяй, як бы прасіла яго злітасціцца. «Толькі ж, праўда, асмеліцца трудно». Яна верыла, што ён, такі дасведчаны, адукаваны, зразумее іх. «Доўга вы асмельваецеся», – вымавіў Башлыкоў, рэзка заявіў, «а мы чакаць не можам, не можам». Не тоячы незадавальнення, нават знарок выказваючы яго, узняліся і іншыя. «Саветуем падумаць, дзяцел», – параіў Дубадзел. Ён зірнуў так, як бы намякаў на нешта грознае. Зноў апынуліся на двары, Башлыкоў вастрэй кінулася цяпер. Новая, з жаўтлявымі, старанна ачышчанымі бярвеннямі хата была не раўня старой, прасторная, з размахам, трое вокон на двор, 2 пакоі, відаць, у прарэз дзвярэй, сенцы шырокія пачаты. Гэта ўжо іншая, не бядняцкая хата. «Выясніць трэба, адкуль лесу набраў», – зазначыў Дубадзел, перахапіўшы позірк Башлыкова, намякнуў, «сколькі аплачано». Калі выйшлі на вуліцу, глушак вінавата паведаміў Башлыкову: «Гэта жонка яго кулацкага роду». Дадаў з роздумам: «І сам ён не сакрэт з кулацкім нутром. Хоць ты цвёрдае давай». Дубадзел, як бы чакаў гэтага, падхапіў адразу: «А можна і даць». Башлыкоў прамаўчаў, але не запярэчыў. Раздзел 4. Прыпыніліся. Куды цяпер ісці? Глушак, нядоўга думаючы, параіў: «На край, пачаць з першай». Башлыкоў згадзіўся. Ступаючы побач з Башлыковым, паведаміў: «Гэты, калі б не Куліна, жонка, хоць цяпер гатовы ў калгас, там усё жонка круціць». Ужо калі здымаліся на ганак, глушак сказаў раптам: «Е то хата той Ганны, што ў школе ў глінішчах». Сказаў так, што было відаць, не надае факту гэтаму нейкага значэння. Разумее, што Башлыкову ніякай цікавасці да гэтага, ён можа і не помніць ужо тую Ганну. Сказаў таму, што трэба было гаварыць, тлумачыць. Башлыковы не сказаў нічога, як бы не выказаў цікавасці да весткі, зрабіў так, як належала. Але ў душы яго всё, што было перад ім у момант, зыначылася. Усё набыло раптам асаблівае значэнне, як бы зазырчэла ў неспадзяваным яркім святле. На яго як бы абрынулася, апанавала яго моцнае хваляванне. Такое моцнае, што, здавалася, не змог стрымаць, здалося, кінулася ўсім у вочы.
Добра, што ступілі ў сенцы, змрок іх памог ухаваць утрапенне. Даў момант, каб абвыкнуцца хоць трохі з неспадзеўкай. Мімаволі падумалася, трэба ж, каб так сышлося, проста ў хату яе трапіць, як знарок. За гэтым узяло вострае, новае, а можа, і яна тут? Хваляванне яго ўзяло новы кірунак, сэрца забілася часта і трывожна прадчуваннем неспадзяванай, блізкай сустрэчы. Сустрэча гэта трывожыла асабліва таму, што чулася важнай яму, і ён зусім не быў гатовы да яе. Пільны, насцярожаны ступіў ён у хату, адразу ўхапіў позіркам. У хаце была адна пажылая, чырванатварая жанчына, што клапацілася пры печы. Як бы не верачы, агледзеў хату, у пакоі нікога больш не было, ён на момант як бы ўзрадаваўся, адчуў палёгку. Хаваючы толькі што перабытае, паважна, упэўнена прывітаўся. Жанчына, падгарнуўшы жар у печы, трымаючы чапялу ля ног, дапытлівай, няцямна угледзелася. У позірку яе нелагодных, унізлівых вачэй было насцярожанае. Чаго прыйшлі? Гэта, відаць, так турбавала, што не адказала на прывітанне. «А дзе дзядзько?» – спытаў глушак. «На печы», – прамовіла жанчына. Дзядзька, мусіць, прыслухоўваўся да размовы. Пасля жончыных слоў на печы паказалася яго скудлачаная галава, потым увесь ён, кударлявы, таксама ў даматканай сародцы, штанах, босы, з кручкаватымі жоўтымі пальцамі на нагах, мелькам зірнуўшы на гасцей, павольны і спакойны, ссоўваўся з печы. «Што ж е то ты, чарнушка? Сярод белага дня?» – папракнуў яго дубадзел. Чарнушка зніякавела, паскардзіўся. «Прастудзіўся недзе». Закашляў. «Грэюся, от». Башлыкоў сачыў за ім з цікаўнай увагай. Звычайны селянін, якога ён упершыню бачыў, адразу вылучыўся сярод іншых. Гэта быў яе бацька, як і жонка яго, самы блізкі да глінішчанскай знаёмай незнаёмкі чалавек. Яна, тая загадкавая прысуха, была часцінкай гэтых людзей. У іх нібы таілася адгадка той загадкі, якая карцела яму. Сочачы за дзядзькам, адзначыў мімаволі, тая глінішчанская мала падобная на бацьку. Толькі у ладзе твару нешта блізкае, у позірку вачэй, спасцярожлівым, разумным, але ў позірку гэтым няма той жывасці, неспакою, што раз-пораз паблісквалі ў вачах глінішчанскай красуні. З маці яшчэ менш падабенства, здаецца, зусім няма. Побач з гэтым прайшло мімаволі колькі зацятасці і непрыязнасці ў твары маці. Як бы загадзя папярэджвае, нічога добрага не чакайце. Трывогі той, амаль страху, што момант былі апанавалі, ужо не ведаў. Сэрца білася ўпэўнена. Всё ж спакою поўнага не было. Хваляваў, даваў вастрыню адчуваннем той факт, што гэта яе хата, яе звыклы свет. Ад таго з неабыякой цікавасцю ўбіраў усё, што бачылася. Пафарбаваная сіняватая старая печ, прыладдзе для печы і венік у куце ля дзвярэй, кажух, кінуты на ложку. Ложак накрыты даматканай коўдрай, вазоны в абодвых вокнах, што на вуліцу. Стары ўчарнелы стол без настольніка з непрыбранымі міскай і лыжкамі. Абразы ў куце, здаецца, няветліва ўзіраюцца ў няпрошаных гасцей. Небагатая, нават бедная сялянская хата.
Кожная рэч у ёй, здаецца, гаворыць пра кепскі дастатак, пра затхлую даўніну, затхлае жыццё. Гэта дадавала ў адчуванні Башлыкова супярэчлівасці. Неяк цяжка было паверыць у тое, што бачыў сваімі вачыма, што тут і гэтай беднасці, гэтай затхласці, гэтай нікчэмнасці магла яна нарадзіцца, жыць. Тое, якое ён яе бачыў і помніў, так не пасавала з гэтым, што не ядналася ў адзін свет. Ён нібы не мог уявіць яе сярод усяго гэтага, не мог нават нібы згадзіцца, што такое магло быць. Гэты факт меў і іншае, добрае значэнне. Тое, што яна не дзе-небудзь, а именно тут жыла, адсюль выйшла, значыла, што ў яе годнае, блізкае паходжанне. Вядома, паходжанне яе не пралетарскае, не рабочае, але ўсё ж працоўнае і, як можна бачыць, бядняцкае. Гэты факт значыў, што яна блізкая яму па становішчу, в адных з ім шэрагах. Ён, Башлыкоў, канешне, і не думаў, што яна памешчыцкая дачка. Памешчыкаў даўно няма, але магло ж здарыцца, то ў становішчы яе ёсць якая-небудзь закавыка, якая б сапсавала ўсё адразу. Бывае ж такое тут ледь не на кожным кроку. Не прызнаючыся сабе, пабойваўся гэтага. Тым больш, што ў глінішчанскай знаёмай чуліся нейкія ганарлівасць, непадступнасць. На шчасце, падазрэнне гэта адпала. У тым, што хвалявала Башлыкова ў гэты момант, было і яшчэ адно прытоенае. Ён стрымліваў гэта, як не вартае яго, але яно ўсё ж было і ўсё ж цешыла. Тое, што яна выйшла з такой беднасці, з такой чарнаты, што ён бачыў гэта, можна сказаць, дакрануўся сам да гэтага, рабіла яе ў яго вачах больш звычайнай, блізкай. Як бы там ні было, той сустрэчы ў глінішчах жыло ў Башлыкове неадольнае захапленне ёю, адчуванне нейкай нібы незямной завабнасці, нават нібы недаступнасці. Смешнае, хлапечае пачуццё, дзіўнае ў сталым чалавеку, адказным работніку. І вось бачыў сам сваімі вачыма, зусім зямная, падобная на іншых, нават звычайная, даступная. Поўны супярэчлівых адчуванняў, пільным позіркам вылучыў картку на сцяне ў самаробнай дубовай рамцы. Зацікавіўся ў момант. На картцы было двое, мужчына і жанчына, маладыя побач. Працяла здагадка. Яна з некім, ледь не ўстаў, не ступіў бліжэй, стрымаўся, прыгледзеўся зводдалек. На здымку былі бравы з круглай мікалаеўскай фуражкай, з пагонамі салдат і танклявая ў белай кофце і доўгай спадніцы жанчына. Даўняя, пажоўклая ад часу картка і мікалаеўская набок. Зухаватая фуражка сведчылі, што здымку багата гадоў. Але танклявая маладая жанчына здалася дзіўна падобнаю на Ганну. Хто гэта? Гадаючы пра гэта, ўзрушаны яшчэ ўбачаным і адчутым, Башлыкоў цяжкавата сачыў за тым, як глушак цырымонна па-сялянску падступаўся да гаспадароў, тлумачыў, чаго зайшлі. Дубадзел, што нецярплівай з гаспадарскай упэўненасцю пахаджваў па хаце, не вытрываў глушакоўскай цырымоннасці, перабіў яго, аб'явіў адразу. Адным словам явіліся выясніць. Чаго ў калхоз? Не ідзеце! У тым, як ён гаварыў, было не так пытанне, як патрабаванне адказаць адкрыта і ясна.
было і абвінавачанне, чаму валаводзіце ў гэтай такой простай справе. Стары, падобна было, і наогул чуў сябе неякавата ад таго, што засталі на печы, горбіўся, адводзіў вочы. Пасля дубадзелавых слоў ён, здалося, яшчэ больш угнуў плечы, унурыў позірк. Хвіліну было цягучае звыклае маўчанне, тады стары неспадзявана ажыў, сміхнуўся дзіўна па-змоўніцку да гасцей, як бы пасмейваючыся з імі, вясёлым вокам павёў да печы, да жонкі: «Да я хоць сягоння гатовы, да хоць зараз. Калі яна скажа, што згодна, угаварыце яе». У позірку яго ў манеры гаварыць мільгнула Башлыкову знаёмая, так мела звычку паглядваць, гаварыць тая, Глінішчанская, яго дачка. Старая ля печы, чырвоная, злосная, і да таго зіркнула на мужа так люта, што і Башлыкову стала не па сабе. Разгневаная ўсхапіла чапялу, што трымала з такім рашучым выглядам, што было відаць, не завагаецца ні на момант. Чарнушка адразу спрытна ўскочыў. Сур'ёзны, пагрозны папракнуў: «Ну, здурнела! Гасцей пасаромейся!» Мяркуючы па тым, як яна глянула на Башлыкова, толькі дзякуючы яму чапяла затрымалася, стала зноў на падлогу. Але старая дала волю гневу свайму ў словах. «Ён хоць сягоння гатовы, угаварыце яе! Гаспадар няма чаго, сам гатовы распетрыць усё. Хоць зараз аддам усё, кепікі яшчэ строіць». Чарнушка, мусіць, каб не рызыкаваць больш перад гасцямі, адно прамовіў з папрокам: «Чаго там распетруваць?» Старая, разгневаная, не глядзела на яго. Худыя грудзі хадзілі часта, неспакойна. Дубадзел, што сярод хаты сачыў зусім весела, як бы забаўляючыся, на што аптыміст, а зазначыў важка, без радасці: «З тваёй жонкай, Чарнушка, чорт не згаворыцца». Ён, аднак, тут жа змяніў тон гаворкі. Не яму было паказваць кволасць, да яшчэ перад Башлыковым, дадаў нібы жартам: «Дажджэцца яна, што прыпаяем цвёрдае». Жанчына ці не разумела жартаў, ці ведала, што значыць жарт дубадзела, зірнула люта на яго, урэзала: «Цвёрдае? Ето нам цвёрдае? Каб у цябе язык папух за такія твае словы!» Яна ў запале вельмі спрытна далучыла да гэтага яшчэ некалькі такіх жа ласкавых і шчырых пажаданняў. Было відаць, старая не ведае, што такое далікатнасць. Зацятая, было відаць, і смелая, стоячы за сваё, ні перад чым не спыніцца. Дубадзел, ці то таму, што добра ведаў старую, ці таму, што лічыў нягодным паступацца перад жанчыною, адказаў ёй рогатам, нібы ўхваліў спрыт пажаданняў, паказаў, што не крыўдзіцца. Всё ж надышла нядобрая няёмкасць. Няёмкасць гняла і Башлыкова, яго, можа, нават больш, чым іншых. Усё тое, што ён адчуў ад старой, маці яго завабнай знаёмай, так не пасавала з усім тым, што ад сустрэчы ў Глінішчах было ў душы. Гэтае так груба таптала тое кволае добрае, што чулася яму як абраза яго шчырым пачуццем. Абражаны Башлыкоў не знаходзіў той цвёрдасці, якая прыходзіла заўсёды ў такі момант. Тое, што перад ім быў не нехта, чужы, а самы блізкі чалавек загадкавай глінішчанкі, зыначвала, блытала ўсё. Глушак, відаць, лічыў сябе асабліва вінаватым за нядобры лад гаворкі.
Як-ніяк, такое было ў яго вёсцы. У вёсцы, за якую ён фактычна адказваў перад райкомам як адзіны партыец і старшыня калгаса. Таму натуральным было, што ён рашыў выправіць становішча. Глушак палічыў самым надзейным сродкам ласкавасць. «З цёткай Кулінай мы згаворымся». Жанчына, аднак, не адгукнулася на гэту хітрасць. Ліслівасць, што чулася ў голасе Глушака, яе нават запаліла. Яна з дзіўнай радасцю абрэзала: «Ты сваю матку угавары спярша!» Быў у яе словах нейкі намёк. Улавіўшы гэта і, пэўна, зразумеўшы, што гэта адчулі і другія, Глушак занепакоіўся, але зрабіў выгляд, што ў словах чарнушчыхі няма нічога. Чаго яе ўгаворваць? Яна ўжо ўступіла. Здзіўленне яго было такім няшчырым, так чулася ў ім трывога, што гэта было відаць усім. Ён не інакш хацеў годна адступіць, не ганьбячыся перад гасцямі. Лепш бы ён перамаўчаў старой. На яго словы чарнушчыха зноў ускінулась. «Ае, уступіла, улезла, да не знае, як вылезці. Што это вы кажаце, цётко? Што кажу? А што сяло всё чуе, і слухаць не хочу пра ваш калгас». Тут уступіў у спрэчку Башлыкоў. Роўным, стрыманым тоном, з упэўненасцю чалавека, які багата больш ведае і разумее, папракнуў за баязлівасць, за тое, што верыць варожым плёткам. Сказаў, што мільёны працоўных сялян адкінулі паклёпы кулацкіх элементаў, смела пайшлі па калгаснай дарозе. Што мільёны людзей пераканаліся ўжо на жывым вопыце у перавагах калгасаў. Выбраліся з галечы, з голаду. Хто выбраўся, а хто у лес? Адрэзала жанчына. Сказала так злосна і непахісна, што было відаць, гаварыць з ёй далей марна. Всё ж Башлыкоў з цярплівасцю, на якую толькі быў здатны, павёў гаворку далей, паспрабаваў пераканаць, што стракі іх дарэмныя, што трэба смела выходзіць на новы прастор. Гаварыў то да старой, то да чарнушкі. Чарнушка, звесіўшы ногі з палацяў, горбячыся, слухаў з пільнай цікавасцю. Старая ля печы камянела нерухома. Не таіла, знарок паказвала, што чуць нічога не хоча. Зацятая злосць і глухата старой панурым ценем захмарылі ўсё, што вайшло ў душу Башлыкова ў гэтай неабыякавай яму хаце. Нарэшце цярплівасць яго скончылася, і ён важка ўзняўся з лаўкі. Яго было брыдкае адчуванне бяссілля і нібы зняважанасці. Яны асабліва хвалявалі яго ў гэтай хаце. Стараючыся адолець прыкрасць, паказаць, як мае быць сваю годнасць, ён строга з намёкам параіў старой чарнушку добра падумаць над тым, што ён сказаў. Тон, якім ён гаварыў, паказваў, гэта вельмі важна, каб не шкадавалі потым. Даў стрыманае да пабачэння і цвёрда рушыў да дзвярэй. На ганку зіхнула шырокім святлом снежнага дня, дыхнула марозам. Башлыкоў маркотна няцямна кінуў вузкі ўбогі двор, падумаў стомлена, як яна вырасла такая, тут у глухамані, у затхласці гэтай. Акінуў неўразуменным позіркам двор, пакіраваў на вуліцу. За веснічкамі дубадзел, што выйшаў першы, пачакаў яго, пакрочыў побач, дужа бадзёра пагойдваючыся ў хадзе. Зірнуўшы на заклапочаны твар Башлыкова,
Здагадліва зразумеў настрой таго, адгукнуўся па-сяброўску: «Ету разгаворчыкамі не возьмеш. Етай трэба другое срэдство. Меры трэба». Глушак гойдаўся з другога боку, маўклівы, з вінаватым тварам. Башлыкоў не дзівіўся, было чаго адчуваць вінаватым. Не дзівіўся і не спачуваў Глушаку. Заслужана атрымаў. Глушак, як бы дабіваючыся вярнуць страчаную дружбу, выказаў раптам: «Злая ж мінда, ета ж з-за прагнасці сваёй Ганну выпхнула з дому. Жыццё дзеўцы пакалечыла». Вестка гэта працяла панылае думанне Башлыкова. Ён кінуў зацікаўлены позірк на Глушака. Вон што! Вон чаму яна ў глінішчах. Адкрыў ён адну з загадак. У ім зацеплілася спачуваннем. Башлыков, аднак, тут жа нагнаў строгасць на твар, паказаў, што турбуецца іншым, галоўным, і Глушак перамаўчаў. Не адгукнуўся на Глушакову вестку і дубадзел. Не да таго было. Падышлі да новага двара. Праз некалькі хат натрапілі на застолля. На стале пасярод яго круглілася чорная скаварада з недаедзенай яечняй. Побач былі глыбокая гліняная міска з мокрымі агуркамі, кацялок з бульбай у мундзірах, паўбохана хлеба. Мутна значыліся дзве пустыя шклянкі. Бутэлькі на стале не было, пэўна, прыхавалі спехам, пакуль яны, госці, ішлі па двары в сенцах. Было, відаць, не ў час прыбіліся. У хаце было траіх. Адна старая сухая корпалася пры печы, двое другіх гаспадарылі за сталом, яны найбольш кідаліся ў вочы. Асабліва ўпадаў у вочы той, што быў насупраць. Чырвоны, сальным водбліскам на лбе, на шчоках, здаровы, горбіўся над сталом магутнай глыбай. З-пад нізкага лба дробныя вочы глядзелі нядобра, тупавата. Башлыкову мімаволі падумалася: сустрэнешся з такім у лесе, аднаго выгляду напалохаешся. Другі на першы пагляд не вылучаўся нічым. Нерослы, сухаваты, ў старым пінжаку, расшпіленай сарочцы, здаваўся вельмі звычайным. Заўважаўся хіба позірк. Светлыя з-пад чуба вочы глядзелі востра, пранізліва. «Здароў, Ларывон», — сказаў Глушак асобна, калі прывіталіся з усімі. Ларывон зірнуў, нібы з недавер'ем, не адказаў. У тупым позірку паявіўся цяжкі роздум. «Здароў», — выціснуў неахвотна, пільна ўтаропіўся. Башлыкоў успомніў мянушку Ларывона, якую яму сказаў Глушак. «Бугай». Падумаў з ухвалай: так ладна назвалі, Бугай і ёсць. «Угашчаецеся?» Ці то проста адзначыў, ці то папракнуў дубадзел. «Свято якое?» «Свято», — адказаў Бугай. Башлыкоў прыкмеціў, Бугай павёў позіркам да таго у пінжачку з чубам. Павёў позіркам не проста так, а нібы пытаючыся. Глушак помніў сваю ролю, выказваючы тонам голасу належную значнасць моманту, назваў Башлыкова, яго пасаду. Потым, павярнуўшыся пачціва да Башлыкова, сказаў пра гаспадара: «Ларывон Глушак». Тут Міканор затрымаўся, вагаючыся, мусіць знаёміць ці не знаёміць з Ларывонавым госцем, а можа, разважаючы, як яго назваць.
Той у пінжачку, не заўвостры позірк у Міканора Глушака, пачакаў з выразнай насмешкай, устаў, з гуллівым выразам на твары пакланіўся. Еўхім Глушак, сын Халімона Глушака. У тоне, якім ён назваўся, пад гуллівасцю таілася значнае, сур'ёзнае. Вось ён. Башлыкоў не ўхаваў цікавасці, прыгледзеўся, асоба гэта завочна даўно была вядома сакратару райкома і не абыякаваю была. Таму першым адчуваннем была цікавасць. Вось які ён знешне. Это прабівалася праз даўнюю і трывалую непрыхільнасць да яго, кулацкага сынка, па вестках, якія даходзілі да Башлыкова, небяспечнага тыпа. Тое, што цяпер бачыў Башлыкоў, не мяняючы нічога, дапаўняла ўсё, што ён ужо ведаў, рабіла больш наглядным, жывым. Такою была цікавасць, з якою Башлыкоў глядзеў на Глушака. Услед за гэтым Башлыкоў адзначыў уважліва, як пранікліва гэты кулацкі выкармак выкрыў сэнс Міканоравага вагання, як спрытна знайшоў, што сказаць. У момант зразумеў, што ад яго трэба. Здагадлівы, прастанадзіва і разумны, відаць. Па-свойму, вядома, разумны. Халімона Глушака сынок. Ясна. Еўхім Глушак нібы ведаць не хацеў, што там пра яго могуць разважаць. З той жа насцярожлівай гуллівасцю глянуў да печы. Цётко, што ж вы то не прыглашаеце гасцей за стол? Ён павярнуўся да Ларывона, крутнуў галавой з дакорам. І ты, Ларывон? Адразу азвалася старая, метусліва ўзялася перавязваць фартух, як бы паказваючы, што зараз гатова старацца для гасцей. Ларывон не зварухнуўся. Таропіўся ў Еўхіма Глушака п'яна, няцямна, як бы хацеў зразумець нешта і не мог. Такія госці прыбулі самого раёну. Еўхім Глушак гаварыў без ліслівасці і без насмешкі, нібы тлумачыў абоім. Можна сказаць, першы чалавек у раёне і сваё начальство. Тут Глушак кіўнуў на дубадзела. Пры апошніх словах улавіў Башлыкоў, зноў пачулася гуллівасць. Гуллівасць была такая, быццам кулачок падсмейваўся з дубадзела, быццам лічыў сябе роўным з ім. Ларывон Бугай кінуў позірк на Еўхіма Глушака і раптам дзіўна павесялеў. І позірк быў вясёлы, гарэзны, як бы змоўніцкі. Здалося, паказваў дружку, зразумеў усё, падтрымаю. Чырвоны твар распоўся дурнаватаю усмешкаю, дужа ўзняўся, шырока павёў рукою з тоўстымі, нібы распаранымі пальцамі, нахабна шчорта аб'явіў: «Давайце, прыглашаю ўсіх!» Башлыкоў паглядзеў на яго са знішчальнай строгасцю, хацеў асадзіць адразу, адкінуць недарэчныя жарцікі. «Дзякую. Але мы прыйшлі па справе». «А што? За сталом хіба не робяць справы?» — адгукнуўся адразу той у пінжаку. «За столом толькі робяць», — падхапіў Ларывон. «Всякая справа за столом, як па маслу. З яечняй ды шчаркай. Ой, адразу ідзе». Ён зірнуў да Глушака, як бы чакаючы ўхвалы, голасна зарагатаў.
Адчувалася, здаравіла гэты ва ўсім слухаўся таго дружка, той кіраваў ім. Глушак не падтрымаў рогату, і Ларавон сціх. Тут у гаворку ўступіў Меканор Глушак, адчуў, што настала яго пара. Важна, вельмі недавольна, як бы судзячы папракнуў. Чаго з калгасам валаводзіш? Заяву не падаеш? Ларывон знарок пачухаў патыліцу, ашчэрыўся задзірліваю нахабнаю смешкаю. Неграмотны я. Пісаць не ўмею. Меканор не адказаў на ўсмешку, але падхапіў яго словы. Дак можа памагці? Напісаць табе не трэба, адказаў ён. Потым паспрабаваў зноў нібы пажартаваць. От сам вывучуся. Доўга сабіраешся, аб'явіў Дубадзел. У тым, як ён сказаў свае словы, здавалася, быў яшчэ важны, недагавораны сэнс. А хіба трэба, канешне, хутко? Ларавон, адчувалася, не хацеў адступацца ад свайго тону, стараўся трымацца малайцом, нават пакпіў. Ці вы баіцеся не ўправіцца? Каму можа і трэба баяцца, адказаў Дубадзел, зноў быццам прытаіўшы важнае, з якім лічыцца трэба. Толькі не нам баяцца няма чаго. Цягнуць не хочацца, ясно? Дак як? Пытанне Дубадзела было грознае. Ларавон сцёр усмешку. Што вам, канешне, я? Сказаў неякавата. Ён глянуў на дружка, які быццам не бачыў нічога. У вас уже і без мяне багато. Хапае без мяне, а я і граматы не знаю. Хваціць граматы, а не хваціць навучым. Бо ты ж, мабуть, араць, сеять навучаны? Паіранізаваў Дубадзел. Ларывон прамаўчаў. Башлыков адчуваў, што ва ўсім тым, што гаварыў, як трымаўся Ларывон, мела значэнне, што побач быў друг яго, Еўхім Глушак. Ларывон усё рабіў так, каб выглядаць малайцом перад другам. Друг жа, можна было падумаць, вельмі спакойна сачыў за ўсім, што было з Ларывонам. Выглядам сваім паказваў тое, што гаварыць і як паводзіць. Клопат аднаго Ларывона нікога больш не датычыцца. Башлыков, аднак, бачыў, што слухае і сочыць за ўсім Глушак. Неспакойна, нацята, толькі стрымліваецца, тоіць, умее стрымлівацца. А ўсім, відаць, характар дужы. Відаць, цану сабе ведае, цэніць сябе высока, больш, чым трэба, не інакш. Башлыков быў упэўнены, што бачыць яго на вылёт. Не з такіх башлыкоў, каб надта даверыцца таму, што бачыцца звонку, ды і звонку пільнае вока немала прыкмеціць можа. Тоіцца Глушак, але выдаюць яго вочы, а не да і пакажуць, што там на душы. Цікаўнасць і непрыязнасць там схаваныя, апасліва схаваныя. Башлыкову такое вядома ўжо. Не адзін раз прыкмячаў такое ў іншых. Еўхім Глушак, аднак, раптам засмяяўся адкрытай задзірыстай усмешкай. Задзірыста запытаў Дубадзела. «Дак, можа, і мяне возьмецеся навучыць грамаце?» Дубадзел памаўчаў строга. Засунуўшы рукі ў кішэні шыняля, стаў недаступны, непахісны,
паказаў, што не ўхваляе такога несур'ёзнага тону з такім пытаннем. Прамовіў важка: «З табой не возьмемся. З табой асобы разговор. Чаму е то? Ты знаеш». Глушак раптам парывіста павярнуўся да Башлыкова. Башлыкоў убачыў проста перад сабой яго вочы. Яны глядзелі востра, патрабавальна. «А мяне чаму не завеце?» Позірк быў такі смелы, і ў тоне была такая ўпэўненасць, што Башлыкоў мімаволі прыгледзеўся, як бы нанава пазнаваў чалавека ў пінжаку, як бы ўбачыў толькі што. Башлыкоў не быў чалавекам вельмі уражлівым, усяго нагледзеўся і да ўсяго быў гатовы, і ўсё ж тое, з якой смеласцю, нават нахабнасцю глядзеў і пытаў гэты выкармак, а значылася ў ім, нібы судзіць, нібы загадвае. Было ў тым, што адчуваў Башлыкоў яшчэ адно: вось ён адкрыўся сваёй сапраўднай сутнасцю. Кулацкі выкармак паказаў сваё аблічча, выказаў жаданне сваё. Чаму мяне не завеце, чаго захацеў? А я пайду, сказаў Глушак, нібы задзіраючыся. Зразу пайду, ей-бо, от хоць цяпер. Па тым, як ён глядзеў і казаў, Башлыкоў адчуваў: пойдзе. Башлыкова не дзівіла гэта. Сярод такіх нямала ўжо бачыў, што гатовы былі. Толькі чаму гатовы былі? Дзеля чаго? Гатовы таму, што хацелі ўхавацца ад падаткаў, цёпла ўладзіцца, зашыцца, каб дачакацца зручнай пары, каб шкодзіць знутры. Пайду, толькі скажыце. Ведаю, аб'явіў Башлыкоў. Не хочаце? Не хочам. Чаму? Наступаў Глушак. Я здам усё. Рабіць буду, як усе, старацца буду. Позірк яго ўсё вастрэў, усё нецярплівей унізваўся ў Башлыкова. Старацца вы будзеце. Губы Башлыкова працяла з'едлівая мудрая ўсмешка. Вся іронія яго была ў гэтым старацца. Старацца буду, вёў сваё Глушак. Што я, жыць не хочу? Башлыкоў падхапіў гэта именно таму, што жыць хочаце па-свойму, па-кулацкі. Сказаў і адвярнуўся, паказваючы, што кончыў непатрэбную балбатню. Не хочаце, пачуў ён. Глушак прамовіў гэта так цвёрда і з такой нястрымнай злосцю, што Башлыков азірнуўся. Іх позіркі сутыкнуліся. У вачах Глушака гарэла такая лютая нянавісць, што, здавалася, ён любы момант можа кінуцца, учапіцца рукамі ў шыю. Не хочаце? Куды ж мяне? Куды ўсіх нас? На падсцілку? На гной? Ці як вошы пад ногаць? Па тым, як казаў ён, Башлыков адчуў, што гэта не выпадковае, перадуманае, што яно збіралася не сёння і вось вырвалася. І ад таго, што ён бачыў, якая лютасць за гэтым і якая смеласць у вачах кулацкага выкармка, ён адразу зразумеў, як небяспечны гэты тып, як неабходна ўжыць належныя захады, каб яго абяшкодзіць. Ён павёў гаворку з Ларывонам. Стараўся гаварыць разважна, стрымана, але ўзрушанасць не адступала, з ёй ён і пакрочыў з хаты.
На вуліцы ён увесь час адчуваў на сабе ненавідны бязлітасны позірк Яўхіма Глушака. Недарэчна падумалася, што калі з такім трапіцца сустрэцца на дарозе адзін на адзін, тады прыйшла іншая цвярозая думка, важнасць якой ён адчуў адразу. Вось такія тут і верхаводзяць. Разумеючы нядобрае значэнне гэтага факта, Башлыкоў падумаў турботна. Чаму ён расхаджвае на волі? Яшчэ адна сустрэча выдалася асабліваю. Ігнат Глушак, вядома ж Глушак, хударлявы, нервовы, лысы з нейкай дзіўнай іроніяй ківаў, калі Міканор, Дубадзел, а потым і Башлыкоў тлумачылі прычыну прыходу, папракалі за адсталасць. Да пары да часу маўчаў, ківаў лысаю галавою, а вочы, пільныя, хваравіта неспакойныя, сцераглі, высочвалі і ўсё свяціліся іроніяй. Нібы паказвалі: вось слухаю, чакаю, калі разумнае, што пачую, а няма ўсё, няма. Не вытрываў хутка, рынуўся запалены. От заганяеце ў гурт. Не заганяем і не зганяем, а арганізуем, паправіў Башлыкоў, у калектыў. Ну, добра. Арганізуеце, зводзіце нібыто, а хто над гуртам, над калектывам будзе? Каго выбера агульны сход калгаса? Башлыкоў без усмешкі дадаў: могуць і вас выбраць. Ігнат зіркнуў строга, заявіў: хрен вы мяне нібыто паставіце. Паставім, калі выберуць. Ігнат на момант задумаўся. Не выберуць мяне. Не. Ён сказаў упэўнена, без шкадавання. Проста канстатаваў факт. Потым з выклікам, не вагаючыся, нібы радуючыся, заявіў: а калі б і выбралі, я не пайшоў бы, от. Вочы яго свяціліся рашучасцю. Гэта іншая рэч, сказаў Башлыкоў. А чаму б я не пайшоў? Ігнат глядзеў на Башлыкова так, нібы патрабаваў. Ну, да Петры, вучоны чалавек. Адказаў сам, з гонарам. По з такім кагалам нібыто зладзіць? Не з маім характарам. Я пераб'ю палавіну. Так казаў, што было відаць, не жартуе, пераб'е. Жонка ля стала ўхапілася за галаву. Што гаворыць? Ігнатко, што ето ты пляцеш? Людзі і праўда падумаюць. Ігнат зіркнуў на яе. За ето? Знае што? Падчапіў яго Андрэй. Дзядзька ў кажушку, што зноў аказаўся пры іх. Ён яўна пакепліваў дзеля начальства. Засудзяць па закону. Ты, Андрэй, не лезь. Куды не просяць, не сунь, нібыто носа. Да, дайце выказацца до конца, распарадзіўся Дубадзел. Міканор Глушак маўчаў, было відаць неспакойны, пабойваўся, мусіць, што гэты несамавіты таксама выкіне што-небудзь на бяду яму. Ігнат, здавалася, не мог бы уже спыніцца, прагнуў дагаварыць, давесці. А чаму я перабіў бы? Зноў патрабаваў ён ад Башлыкова. Да Петры, ну, а таму. Бо за кажным вачэй не зводь. Тут жа стаў чалавека, да за ім нібыто наглядчыка, чтоб глядзелі, як робіць кажны, чтоб сцераглі дабро, вачэй не зводзілі. А не, так такое наробяць, расцягаюць усё па норах сваіх, і не ўгледзіш.
Кожны, ён што? Да сябе добранькі, да сябе грабе. От. Башлыкоў спыніў Міканора, які абурана хацеў запярэчыць штосьці. Калгас хутка пераробіць гэту псіхалогію. У калгасе будзе іншая псіхалогія. Іншая! Ха! Ігнат ледзь трошку усміхнуўся. Адкуль яно возьмецца? Не даў нікому слова сказаць, заявіў. А я такога цярпець не магу. Я праўду люблю. А тых, хто за праўду, не любяць. Гэта ў вас адсталы настрой, сказаў Башлыкоў. Так от, я не пайду, вёў сваё Ігнат. Кеп і выбралі, не пайду. Ён прыпыніўся на момант, востра зірнуў да Башлыкова. Ды і вы не паставіце. Я непаслухмяны, нібыто, нязручны, а начальство всякое нязручных не любіць. Так вы не возьмете, а калі і возьмете, так потом пад зад. А я таго не люблю і не пайду ад таго. Ён перачакаў пярэчанне Міканора, Башлыкова з усмешачкай, якая казала: «Гаварыце, гаварыце, не саб'еце». Было падобна, што і не слухаў нікога, ледзь настала паўза, выказаў сваё. «Так вы і паставіце? Каго?» Ігнат глядзеў з насмешкай, у якой былі і з'едлівасць, і непахіснае перакананне ў сваёй мудрасці. Ён імкліва павярнуўся да Міканора глушака. «Яго паставіце!» «Паставілі ўжо!» «А ён які гаспадар? Запытайце!» «Ну, Андрей, скажы!» загадаў ён раптам дзядзьку ў кажушку. Дядька падумаў, аўтарытэтна адказаў: «Міканор чалавек сознательны і дзейны». «Сознательны і дзейны», перакрывіў яго Ігнат. «Гаспадар ён, які пытаю. Гаспадар ён, нібыто з гаўна пуля. От які ён гаспадар». «Вы дарэмна абражаеце», сказаў Башлыкоў. Дубадзел падтрымаў яго. Ігната гэта яшчэ больш запаліла. «Я праўду кажу. Ён і ў сваёй гаспадарцы не быў ніколі гаспадаром. Поля сам, можна сказаць, адзін не абрабіў. Бацько ўсё. Ці пад бацькавым наглядам. Неправда хіба, Міканор?» Той гневны не адазваўся. «Ну от». Ігнат, як пераможца, павярнуўся да Башлыкова. «А цяпер яму все гаспадаркі». Зноў з насмешачкай чалавека, якога ніхто не можа збіць з адзіна правільных пазіцый, слухаў, што пярэчылі яму. Перачакаўшы, зацята павёў далей сваё. «От і вы! Ну, адкуль?» Рынуўся ўжо на Башлыкова. «З горада, видно. Знаете хоть як-нібыто адрозніць грэчку ад жыта?» «Ты, глушак, кінь ето!» Адразу з пагрозным намёкам сказаў Дубадзел. «Кінь ету кулацкую антимонію!» «Ігнатко, помаўчы!» забедавала жонка, ухапілася за рукаў, хацела адвесці ў бок, як ад бойкі. Ён нецярпліва адштурхнуў. «Ён не лезь!» У нястрымным запале сказаў Дубадзелу. «Не, няхай ён паслухае, бо вы ж не скажаце!» Узрадавана сказаў Башлыкову пра грэчку жыта. «Не знаете!» Башлыкоў не спрачаўся, не пярэчыў. Смешна, нікчэмна было спрачацца, абараняць сябе ў такой дыскусіі. Годнасць не дазваляла прыніжаць сябе такім чынам. Ігнат махнуў неспакойнаю
кручкаватаю рукою, як чалавек, што гатовы на ўсё. Ну, так і быць. Станьце у нас старшыном. Пайду. Яй-богу. Хоць зараз пайду. Ты, глушак, ты як уладскія свае штучкі. Заступіўся зноў за Башлыкова Дубадзел. За агітацыю проціў прадстаўніка ўласці. Знае што? Дела нашаго нібыто не знаеце. Ігнат не зважаў на Дубадзела, бачыў толькі Башлыкова. Дак хоць грамату знаеце, а сельскому хозяйству навучыцеся. Давайте, а? Пайду, яй-бо. Башлыкоў сказаў строга. Маім жыццём распараджаецца партыя. Куды яна загадае, туды я і пайду, не раздумваючы. Ну, от, адгукнуўся Ігнат з насмешкай, якая значыла: я так і ведаў, не пойдзеце. Ты, глушак, кінь тыя жартачкі, пагразіўся Дубадзел. Далёка завядуць яны цябе. Запомні. Ігнат не паслухаўся папярэджання Дубадзела. А я не жартую, сказаў ён. Дзеці унь, карміць трэба. Калі ішлі вуліцаю, Меканор глушак адстаў, прытрымаў з сабой дзядзьку кажушку. Башлыкоў, што неўзабаве спыніўся, азірнуўся, бачыў, як глушак штосьці недавольна кажа дзядзьку, дзядзька спрачаецца з ім ці апраўдваецца. Башлыкоў падумаў, што глушак не інакш хоча адшыць дзядзьку, які невядома чаму круціцца побач. Згадзіўся, што правільна робіць. Дзядзька тут ні да чога. Падумаў, аднак, Башлыкоў пра гэта мімаходзь. Хвалявала, турбавала яго іншае. Толькі што перабытая размова. Было ад яе на душы нядобра, мутна, адчуваў патрэбу разабрацца, праясніць. Усюды трэба ўткнуць яму нос, сказаў глушак. Башлыкоў не адгукнуўся. Дымячы папяросай, паказаў, што клопат сур'ёзны. Душок недобры, прамовіў ён, ледзь кіўнуўшы да хаты Ігната. Позірк, якім павёў да глушака, да Дубадзела, казаў, як гэта важна. Душок. Да, адразу падтрымаў Дубадзел. Тон згоды паказаў, што ён разумее цалкам, як гэта сур'ёзна. Глушак вінавата пераступіў з нагі на нагу, пляце сам не ведае што. Знае. Добра знае, выказаў Дубадзел. У тым, як сказаў, чуліся і праніклівасць, і нейкі сур'ёзны намёк. Быццам мудрае папярэджанне, небяспечны тып. Трэба пільна глядзець. Ад кантузіі, можа, кантужаны быў. Дубадзел смыкнуў губамі недовольна, сказаў судзячы: «Сердабольны ты нешта, глушак». Башлыкова таксама здзівілі словы глушака, паблажлівасць яго. Падумаў, разгублены пачутым, ці не хоча, каб палічылі, што ён помсціць за злыя словы. Ці мяккацеласць? Не дадумаў, гледзячы ў вочы глушаку, выказаў галоўнае: як ён не займаўся такімі разгаворчыкамі публічна. Меканор на момант задумаўся, сказаў нецвёрда: да не, ён не вылазіць асабліва. Што значыць не асабліва? Значыць, бывае часам? Да не, можна сказаць не, зноў можна сказаць. Меканор зусім зніякавеў, адолеў сябе. Не. Дубадзел хмыкнуў з пагардай: а летам?
Калі наразалі землю, сказаў з намёкам, як бы выкрываючы. Глушак пачырванеў, пацвердзіў, схапіўся за грудкі з каморнікам. Узялі пад арышт. Дубадзел гаварыў да Башлыкова. Адкрыта, аддана, адправілі ў алешнікі, ў сельсавет. Судзілі? Не, адпусцілі. Калі? Адразу. Кто? Гайліс. Чаму? Дубадзел прамаўчаў. Маўчанне яго сказала больш за словы. Твар яго сказаў, ён, Дубадзел, дасюль зразумець не можа такі фокус. З-за дзяцей пашкадавалі, адгукнуўся Глушак. Башлыкоў, быццам не зразумеў, раптам, не дакурыўшы, кінуў папяросу ў снег, рашуча загадаў Глушаку. Вядзі! Раздзел 5. Гадзіны за 3 абышлі яшчэ дзясятак хат, агледзелі калгаснае, паабедалі ў Меканора Глушака. Было далёка да вечара, калі выехалі з Куранёў. Башлыкоў хацеў пабыць яшчэ ў Мокуці, адной з самых далёкіх і глухіх вёсак раёна. За крайнімі хатамі Куранёў было трохі поля, белага, чыстага прастору, хоць конь бег трушком, не надта хапаўся, поле хутка сышло, падступіў сцяною падбелены, маўклівы лес. Неўзабаве вазок нырнуў у гэту зацятую маўклівасць, ва ўладанні лесу, якому ведаў Башлыкоў, тут канца краю не было. Фактычна лясы тут, а можна сказаць, што і лес, адзіны, агромністы, цягнуліся больш як на 100 кіламетраў. У гэтае вялізнае зацятае ўладарства і ўехаў цяпер вазок. Ехалі нейкі час моўчкі, шархалі адно палазы ды парыпвалі гужы. Дубадзел, горбячыся побач з Башлыковым, наставіўшы каўнер шинелькі, не то драмаў, не то думаў, не варушыўся, маўчаў Башлыкоў. Адпачываў ад нядаўняга клопату, ад бачанага і чутага. Ад лясной вусцішнасці аж звінела ў вушах, пакуль не звыкся, пярэсціла ў вачах ад чорнага і белага, ад дрэваў і галін, што насоўваліся, звісалі, знікалі, зноў ішлі абапал над імі. Хоць быў стомлены і не хацеў думаць попусту, было не надта добра, не па сабе сярод гэтай бясконцай лясной глухамані, зацятай цішыні. Было з прыдушаным неспакоем разуменне пэўнай гераічнасці ад таго, што самохаць рашыў дабрацца ў такую глуш. Пра гэта, пра гераічнасць, аднак не думаў. Перакананы, што неабходныя сціпласць і самакрытычнасць, нават стрымана іранізаваў над нікчэмнай гэтай уцехай. Падтрымліваў, не студзіў душы гарачага імкнення, якое было цяпер самым важным для яго. Як бы далёка не было, якія б нялёгкія дарогі туды, всё роўна даедзе, дабярэцца і дакапаецца, всё раскапае сам. Дубадзел зварухнуўся, палез у кішэню, закурыў, нейкі час курыў, адвярнуўшыся, каб дым не ішоў да Башлыкова, пра нешта затое надумаў. У вачах прымружаных, засяроджаных было вострае, жорсткае. Сутаргава хадзілі худыя сківіцы, курыў похапкам, нервова, акуркам апёк пальцы, ледзь не мацюкнуўся, са злосцю кінуў акурак у снег, плюнуў.
Яшчэ нейкі час мружыў вочы кудысьці, соўгаў з ківіцамі, не пазіраючы на Башлыкова, нібы думаючы ўголас, прамовіў: «Ім разгаворчыкі етыя». Ён запыніўся, нецярпліва саўгануў з ківіцамі, хацеў, відаць, знайсці належнае слова, грэблівае, як гарох аб стенку. Башлыкоў не варухнуўся, нібы не чуў. Але словы Дубадзела ўразілі яго. Дубадзел быццам пачуў яго думкі, выказаў за яго. Аднак разам з тым думкі гэтыя, сказаныя не ім, а Дубадзелам, былі непрыемныя яму. Башлыкоў як бы пачуў знявагу сваёй рабоце. «Без разгаворчыкаў таксама нельга», — сказаў ён. «Разгаворчыкі», — вымавіў з насмешкай, паставіў Дубадзела на месца. Дубадзел, падобна, не заўважыў іроніі. Таропячыся ўсё перад сабой, сказаў ранейшым тонам: «Ім не разгаворчыкі трэба». Было ў тоне яго гаворкі важкасць і непахісная пераконанасць. Чуліся трывожнасць і нават боль, і Башлыкоў зацікаўлены чакаў, што ён яшчэ скажа, але ён сцяў губы, маўчаў. Башлыкова не раз ужо дзівіла яго ўменне маўчаць. Скажа што-небудзь важнае і абарве гаворку, не дагаварыўшы. Думай, гадай, як разумець. Гэта дзівіла тым больш, што ў выступленнях сваіх Дубадзел быў надзіва гаварлівы і гарачы. Як пачне паліць без перадыху, здаецца, не спыніцца. «Тлумачыць трэба», — сказаў Башлыкоў. «Без тлумачальнай работы нельга». Дубадзел абазваўся не адразу. «Многа разгавораў у нас». Ён гаварыў з той жа пераконанасцю і нібы судзячы. А ён слухае, сам думае: гавары. Словы гэтыя краналі чулае ў душы Башлыкова. Можа быць, самае чулае, нават балючае цяпер, вярэдзілі як свежую рану. Башлыкоў слухаў, як і раней, з адчуваннем. Дубадзел нібы падгледзеў, што яго рупіць. І ўсё ж непрыемна было чуць гэта, і хацелася пярэчыць: нельга без тлумачальнай работы. Разгаворы само сабой, не то згаджаючыся, не то думаючы ў голас сваё, сказаў Дубадзел: «А толькі мало е таго». Дубадзел помаўчаў момант. «Брацца трэба за яго крэпкай рукою. Як таварыш Сталін вучыць, па-бальшавіцкаму. А мы што ж, не бярэмся?» У Башлыковым моманту скінулася абурэнне. Дубадзел не зварухнуўся. «Вы то бярэцеся», — помаўчаў хвіліну. «Да трэба, каб усе браліся». Ён нібы вучыў Башлыкова, але гнеў Башлыкова апаў. «Трэба», — Дубадзел сказаў павучальна і важка, «асабліва тыя, каторыя на месце, у нізах». Башлыкову ўжо зусім не хацелася злаваць і нават спрачацца. Чуў ужо ў Дубадзела не толькі шчырасць і боль, але і гарачае жаданне перасцерагчы, памагчы, і бачыў добрае разуменне рэальнага становішча і цяжкасцей яго. Вы кіруеце, даеце ўказанні, як і што, а на месцы павінны брацца, а яны не бяруцца. Від толькі паказуюць. Сердабольныя», — ён плюнуў. «Ад таго слабо ідзе»,
Зноў ехалі моўчкі. Ківаючыся ў вазку пад ледзь чутны тупат капытоў і парыпванне гужоў, Башлыкоў думаў пра дубадзела. Нязграбны нібы, не надта граматны, а з галавой. Недалёкі, здавалася, пабачыць і вакол, і ўглыб, правільна бачыць і мысліць. Лепш, чым некаторыя далёкія, адукаваныя, разумны па-свойму. Всё ясна, проста ў яго пазайздросціць можна. І моц ёсць у яго, надзейнасць адчуваецца. На такіх можна спадзявацца. Недарма, значыць, ён кінуўся ў вочы, не памыліўся ў ім, падумаў з усмешкай, не адукаваны, а такт які. Слова лішняга не скажа, кожнае слово са значэннем, падумай, маўляў, разваж. А галоўнае, шчырасць, якая адданасць, усё з душой, са страсцю. «Глушак е ты, Яўхім, штучка!» – прамовіў дубадзел. «Штучка!» – праказаў так, што Башлыкоў зірнуў пільна. «Выкінь яшчэ, пабачыце!» Прарочыў з такой упэўненасцю, быццам бачыў ужо загадзя. «Ігнат! Загадачка!» У памяці Башлыкова надоўга засела гэта. Штучка, загадачка, засела тым больш моцна, што сам думаў падобна. Цяпер ужо доўга маўчалі. Конь цяпер не бег, клыпаў цярпліва свежым снегам. Вазок не кідала на паваротах і ў ямах, далікатна паводзіла, і дрэвы чорна-белая пярэстасць плылі паволі, і можна было думаць, што ім канца не будзе. Але Башлыкоў думаў пра іншае. Растрывожаная памяць вяртала яго назад у курані да пабачанага і пачутага там. Найперш вярэдзіла пякло незразумелае, неверагодна, як гэта магло здарыцца, чаму гэта здарылася, што выпусцілі з-пад арышту пасля такога злачынства, пасля замаху на савецкага работніка, замаху фактычна на законы і парадкі, вызначаныя савецкай уладай. Выпусцілі яўных антысаветчыкаў, ворагаў, арыштавалі, адправілі і адпусцілі. Гайліс загадаў адпусціць, пашкадаваў дзяцей. Ха, які дабрадзей! Сам бацька не дбае пра дзяцей, дык ён паклопаціўся. І глушака дарослага пашкадаваў, відаць, таксама, каб не трывожыць бацьку. Праявіць такую даверлівасць, глухату і слепату? Проста немагчыма паверыць, што гэта ўсяго неразуменне элементарных законаў. Не хочацца думаць, што тут горшае, свядомае ўкрывательства, але ж факты пра што гавораць? Не паведамілі нават райкому, адпаведным органам. Мімаволі прыходзіцца думаць, што спадзяваліся, ніхто ведаць не будзе. І не ведаў бы ніхто ў раёне, каб не прыехаў, не раскапаў сам. І сакратар ячэйкі, дзіва проста, быў пры гэтым, бачыў усё і хоць бы варухнуўся. Глядзеў, назіраў, як пабочны, не паправіў, не запярэчыў нават, не паведаміў райкому. Ніякага сігналу не даў. Не сыходзіла з памяці, а нас куды?
Усіх нас куды? На падсцілку, на гной, ці як вошы пад ногаць. Помнілася так, быццам гучала яшчэ ў вушах, быццам пёк вочы люты позірк. Ён добра разумеў значэнне гэтага позірку і разумеў небяспеку, якая свяцілася ў гэтых вачах. З гэтым мяшалася насмешлівае, крыўднае. Знаеце хоць, як адрозніць грэчку ад жыта? Дела нашего не знаете, так хоть грамоту знаете, давайте к нам, ну, от!» Рэдзіла, паліла гэтае злое, злараднае, ну, от! Я, маўляў, так і ведаў, ты толькі ўгаворваць майстар, а сам сядзець будзеш збоку ў чыстай местачковай кватэры ў кабінеце сваім. Як яны, Гайліс і Глушак, могуць мірыцца з такімі, як маглі дараваць адкрытае выступленне супраць калгасаў, супраць савецкай палітыкі. Больш таго, арыштаваць, адправіць у сельсавет і выпусціць. Класавага ворага выпусціць на волю. Башлыкоў ніяк не мог звыкнуцца з гэтым фактам, не мог спакойна думаць пра яго. У яго даўно былі сумненні, што да бальшавіцкай прынцыповасці Гайліса. І ўсё ж і ад Гайліса ён не чакаў такога. З гэтым спляталіся развагі пра Міканора Глушака. Чаму ж ён не паправіў, не запярэчыў нават, не паведаміў райкому? Ці не захацеў сам са сваіх перакананняў? Ці не рашыўся пайсці супраць Гайліса? Вядома, першае слова тут у гэтай гісторыі за Гайлісам. Гайліс вярнуў арыштаванага. Гайліс тут непахісны аўтарытэт, камандзір. Але як можна было сакратару ячэйкі праяўляць такую мяккацеласць і проста бесхарактарнасць пры Гайлісу, патакаць усім яго фокусам? Як можна так адносіцца да сваіх партыйных абавязкаў, да таго давер'я, якое аказана? А можа, тут прычына не толькі ў мяккацеласці, у паслухмянасці перад Гайлісам? Можа, тут прычына перш за ўсё ў тым, што такая дабрата па сэрцы самому? Што самому па душы сядзець ціха мірна, аберагаць свой асабісты спакой, жыць мірна побач з варожаю поганню, таму што яна, як кажа маці яго, таксама людзі. Глушак абураўся развагам маці, але наколькі шчырае гэтае абурэнне? Ці не ад таго яно, што перад сакратаром райкома? І адкуль гэтыя погляды ў маці сакратара парт-ячэйкі? Чаму сакратар ячэйкі не мог зламаць іх? І ці так ужо бяскрыўдна тое, што сакратар ячэйкі, аказваецца, састаіць, няхай не ў пасрэднай, а ўсё ж сваяцкай сувязі з кулацкай сям'ёй? Канешне, у вёсках гэта не так і рэдка, але ж ці не пакідае следу ў поглядах Міканора Глушака гэтая сувязь? У поглядах і ва ўчынках. Ці не ў гэтым корань таго, што Дубадзел добра называе сердабольнасць? Так, чуццё не ашукала яго, што тут, у алешніцкім сельсавеце, кіраўніцтва не на ўзроўні. Не памыліўся тады на сходзе ў Глінішчах і потым у Юравічах, калі шукаў прычыны таго прарыву, у які трапіў сельсавет. Тады ён толькі меркаваў,
Цяпер ён ужо мае факты, дакладныя факты, якія гавораць пра тое, што кіраўніцтва сельсавета і кіраўніцтва ячэйкі па сутнасці займаюць апартуністычную лінію, не вядуць належнай барацьбы з антыкалгаснымі кулацкімі праявамі. Калі думаў пра гэта, мацнела адчуванне, якое ўжо не раз прыходзіла, што добра зрабіў, выбраўшыся сюды, раскапаў, знайшоў факты, якія праяснілі становішча ў сельсавеце, і, што яшчэ больш важна, кірунак таго, як выправіць гэта становішча. Фактычна тое, што адкрылася тут, калі паглядзець шырэй, а яму і належыць глядзець так, хоць бы з абсягам раёна, паказвае, якім кірункам можна вывесці з прарыву і ўвесь раён. Тое, што адкрылася тут, дае зрабіць вывады для ўсяго раёна. На фактах гэтых вёсак ён навучыць усе вёскі раёна. Уздыме ўвесь раён. Так, трэба брацца. Дубадзел добра сказаў, брацца крэпкай рукою. Брацца не аднаму яму, брацца ўсім. Поспех у маштабе раёна будзе залежаць ад таго, наколькі ўдасца ўзняць усе кадры. Каб зламаць ворага, трэба ўзняць баявы дух усіх партыйцаў, усяго актыву. Для гэтага трэба навесці, перш за ўсё, парадак у нашых радах. Перш за ўсё, вытравіць у нашых радах, які б не было, лібералізм да ворага, расхлябанасць. Для гэтага строгасць, непрымірымасць да саміх сябе. І не на словах. Слоў ужо даволі было, а на справе, на канкрэтных фактах, якія ён выявіў тут. Трэба справу аб злачынствах у гэтым сельсавеце паставіць на бліжэйшым бюро. Трэба Гайліса і Глушака прыцягнуць да суровай адказнасці, пакараць са ўсёй строгасцю. Гайліс за ўсё тое, што ўчыніў, бясспрэчна заслугоўвае выключэння з партыі. Строгае спагнанне варта даць і Глушаку. Абодвух, вядома, належыць вызваліць ад пасад. Бесхребетным згоднікам не месца на такіх адказных пасадах, дзе патрэбны рашучасць і цвёрдасць. Строгія вывады па справе Гайліса і Глушака павінны не інакш падцягнуць іншых, мабілізаваць усіх. Это будзе варты удар па мяккацеласці і марудлівасці, это прывядзе да пералому ў справах. Наш крок будзе спарнейшы, пойдзем хутчэй. Ніякіх мер не прыняць да адкрытых варожых выступленняў, нянчыцца з такімі небяспечнымі элементамі, даваць разгульваць ім на волі. Башлыкоў усё не мог ні зразумець Гайліса і Глушака, ні супакоіць. Это так хвалявала, што хацелася проста павярнуць каня, вярнуцца ў алешнікі, выказаць усё цяпер жа Гайлісу. Вярнуцца ў Юравічы, расказаць усё членам бюро, пачаць рыхтаваць бюро. Сярод гэтага ў памяць унізвалася іншае, што бачыў і чуў у хатах. З гэтага першым прыйшло, і найбольш хвалявала тое, што ўбачыў у хаце глінішчанскай неадступнай прыгажуні. Было такое адчуванне, быццам раптам шчасліва адкрылася вельмі важнае і вельмі цікавае аб ёй. І зноў, як у хаце, хвалявала здзіўленне, што такая чулая, багатая душою, такая ганарліўка
нарадзілася, вырасла ў такой хаце, ў такой затхласці. Недарэчнае, разумеў, здзіўленне, але яно было, не сыходзіла. А яшчэ было ад таго, што ведаў раптам такое важнае адчуванне нязвыклай блізкасці і еднасці. Было такое, нібы сустрэўся з ёй самою, нібы дакрануўся да яе, адчуў яе перад сабою сутыч, так што чуў цёплае дыханне яе. І адчуў, што яны блізкія, і што іх нішто не раздзяляе, што яны людзі аднаго свету. Яшчэ да гэтага дня незразумела завабная, цьмяная, яна бачылася ўжо блізкаю, рэальнаю, сваёй. Гэта востра хвалявала ўсяго. Калі думаў пра гэта, глядзеў на бела-чорную пярэстасць лесу, што ішоў і ішоў насустрач нецярплівым і вясёлым позіркам. Такія хвіліны знікалі з душы трывога і злосць, і было толькі гэтае, хорошае і дзіўна маладое, бяздумнае, поўнае добрага чакання і прадчування, але за гэтым раз-пораз унізваліся некаторыя падрабязнасці убачанага ў хаце, і ў душу ішоў неспакой. Неспакой гэты браў кожны раз, калі згадваў маці яе. Чуў зноў Глушакова, злая жмінда, з-за прагнасці дачку родную з дому выпхнула, жыццё дзеўцы пакалечыла. Так, нелёгка, пэўна, было ёй з гэтай зласліўкай, якая, здаецца, і не здатна зірнуць прыхільным вокам. Такія хвіліны ў сэрца Башлыкова лілося спачуванне да Ганны. За спачуваннем быў гонар за яе, за непадатную смелую душу яе. Душу, як думаў пераканана ён, новага чалавека. З тым, што пабачыў яе хаце, мяшалася пабачанае ў іншых хатах. Прыходзіла на памяць, як спаткала жонка гэтага маладога дятла. Сходамі жыць не даюць, так ще і ў хату век лезуць. Успомніў, колькі нянавісці было ў яе зацятым позірку. Кулацкага роду. Успомніў зноў развагі маці сакратара партячэйкі, падумаў, з асаблівай упартасцю за старое чапляюцца жанчыны. Самая адсталая і цёмная сіла. Тады памяць нагадала, як стаяў перад ім, як зіркаў з-пад лба дзяцел. А я пабачыць хочу, што з гэтага ўсяго будзе. Ён хоча яшчэ пабачыць. Ён яшчэ наогул не ўпэўнены, што з гэтага што-небудзь выйдзе. І паспрабуй давядзі яму, як гэта сур'ёзна ўсё абдумана. Давядзі, што думаць тут ужо няма чаго. Не такія розумы думалі, абдумалі ўсё, прадумана ўсё і вырашана. Вырашана. А раз вырашана, то будзе зроблена. Зноў вярэдзіла адчуванне неадольнай глухаты ўсюды, няздольнасці разумець просты сэнс, і зноў узяло злое, было б за што чапляцца. Быў бы не тое, што рай, а было б хоць бы чалавечае жыццё, былі б гаспадаркі, як мае быць, а то ж беднасць, галеча, цемра, бруд, смурод. І ўсё адно асмеліцца трудно. Нібы палацамі рызыкуюць. Пякла злосць,
Гэтыя упартасць, недаверлівасць, якія не хочуць, здаецца, ведаць нічога. Дурная сялянская глухата і слепата, бессэнснае чаплянне за старое, за гнілое, абы было сваё. Гэта асабліва пякло таму, што было іменно бессэнсным. Ну, калі на тое кулацтва, што цікуе адусюль, шкодзіць усюды, робіць сваё са свядомай мэтай, абараняе нажытае эксплуатацыяй, нарабаванае, адстойвае свае класавыя інтарэсы. Яго супраціўленне натуральнае, непрымірымы класавы вораг. Але ж як спакойна думаць пра тое, што з ім, з ворагам, заадно фактычна колькі такіх, што павінны быць з намі. Павінны быць з намі, а фактычна стаяць побач з імі, з кулацтвам, з ворагам, як іх пасобнікі, як іх сіла. Толькі з-за дурной сялянскай глухаты, з-за чапляння за старое, з-за нежадання бачыць і разумець новае. І раней не любіў гэтае, а цяпер думаў пра яго проста з нянавісцю. Была ў яго думанні пра гэта адна асаблівасць. Ён гэту асаблівасць ужо рэдка калі заўважаў. Кожны раз у такія хвіліны Башлыкоў ці ўспамінаў, ці проста адчуваў, як звыклыя, той час, калі малым уражлівым хлапчуком упершыню сутыкнуўся з усім гэтым. Можна нават сказаць, што ён ніколі не забываў пра гэта, што гэта як бы назаўсёды было ўжо у крыві. На ўсё жыццё ўвайшлі ў яго гнеў і злосць тых нелагодных, галодных гомельскіх дзён, калі на верлівым рынку ён упершыню сутыкнуўся з такімі цёткамі і дзядзькамі. Сутыкнуўся як з незнаёмым і нялітасцівым светам, светам чужым. На ўсё жыццё асела ў душы яго непрыхільнасць да цётак і дзядзькоў, што здалося яму бесчалавечна дралі з іх гарадской беднасці. Пазней да гэтага далучылася вычытанае з разумных кніг. У кнігах было не толькі гэтае. У лепшых з іх таксама было няпроста, але Башлыкоў вылучыў і запомніў больш гэтае, што ён селянін у аснове сваёй двудушны, што ў кожным ім ёсць уласнік, эксплуататар, саюзнік не толькі рабочага, а і кулака. Башлыкоў заўсёды помніў, што кулацтва – гэта частка сялянства. З гэтым было ў Башлыкове набытае ў жыцці і ў кнігах разуменне сваёй гарадской рабочай перавагі перад цёмнай вясковай масай, разуменне вышэйшасці перад ёй. Цяперашнія сустрэчы раз-пораз блыталі гэты цвёрды лад башлыкоўскіх поглядаў. У цёмнай масе сустракаў ён іншы раз такі розум, што дзівіўся. Адкуль гэта? Больш таго, адкрываў праявы такой культуры, якая не ўступала ні ў чым не толькі юравіцкай, а і гомельскай. Ці трэба казаць, як блытала адносіны з гэтым светам сустрэча з куранёўскай красуняй, да якой увесь час вяло яго думкі. Не раз, не два Башлыкоў вяртаўся думкамі да Ганны. Хто б мог падумаць, што маладога, але такога сур'ёзнага, засяроджанага сакратара хвалююць такія тайныя думкі.
Мусіць, ад таго, што ў душы так востра чулася нядаўняя сустрэча са светам, у якім яна жыла, з хатаю, з бацькамі яе ў душу лезлі, мроіліся з дзіўнай рэальнасцю, надзвычай хвалюючы, як бы жывыя відовішчы, у кожным з якіх была, жыла яна. Гучалі словы, і ад слоў гэтых кружылася галава. І млела, дзіўна, недарэчна сэрца. Млела, сціналася ад гарачыні, як у хлапчука. Такія хвіліны мімаволі перасцярожліва паглядваў на дубадзела, як бы пэўны ў тым, што той сочыць за ўсім, што яму мроіцца. Паглядваў, быццам хацеў пабачыць, што той думае пра яго. Тады цверазеў, адводзіў вочы ад дубадзела, сам насам хаваў у душы тайнае сваё. Ад моцнага непадатнага ўзрушэння раптам недарэчна закарцела. Загаварыць пра Ганну, запытацца пра тое-сёе. Дубадзел не інакш ведае, павінен ведаць. Старшынстваваў жа тут, не раз быў, канешне. Не мог не заўважыць такую красуню. Пэўна, ведае, чаму яна ў школе, ведае, ці была замужам, і наогул, што яна сабою. Карцела загаварыць. Цяжка было таіцца, утаймоваць неспакойнае ліхаманкавае бачанне і думанне, але не загаварыў. Нават не памкнуўся, як мае быць, помніў, не мог, не меў права паказаць такое. Зацікаўленасць такімі рэчамі, дубадзел адразу зразумеў бы ўсё. Рашыў разважліва, як-небудзь навядзе даведкі ў справах. Ці самую запытае. Урэшце рэшт, галоўнае ведае. Карэнне яе пабачыў, бацькоў бачыў, хату яе. Ад таго, што яна раптам так пабліжэла, мацней брала імкненне заехаць да яе. Мацней брала і здавалася больш простым, варта толькі збочыць з дарогі, едучы ў Юравічы, збочыць у глінішчах да школы. Пакіраваць не на шлях, а на загуменную дарогу. Калі думаў пра гэта, проста вачавіткі бачыў, кончыліся рады гумнаў, і вось узыходзіць на ганак, уваходзіць у цёмны калідор у яе пакой, і вось ужо удваіх насупраць, вочы ў вочы. Кожны раз, калі бачыў ахвочаю уяваю гэта, сэрца ўсяго залівала гарачынь, горача біла ў скроні. Лес, дарога ківаліся, як у ліхаманцы.